Мяне не раз и не два кидали вышкаленные демократы. Можете рассказать про фигуру Шеймана? Не балуйте, если что, мы поддержим. Как вы думаете, кому Лукашенко был бы готов отдать владу? Ну, зараз ніхто скаже, от який хитрий Анатолій Лябецький. За всі часи знаходження Лукашенки при владі, хто найбільше на його впливав? Сын, якого, мені подається, ён реально любить. Чому Санніков і Пазняк сьогодні стоять у опозиції до Тихановської? У ненависті ми всі однолькові, і ябацькі, і змагари. Чим відрізняється Лукашенко від Путіна? Їм подається, що на Джамалунгу лезуть, а мені дик там бачиться нейкая виява Гаагського трибуналу. Сёння мы размаўляем з вядомым беларускім палітыкам, які 18 гадоў кіраваў аб'яднанай грамадзянскай партыяй, а сёння з'яўляецца прадстаўніком Святланы Ціханаўскай па канстытуцыйнай рэформе і таксама парламенцкай супрацы Анатолем Лябедзькам. Анатоль, вітаю. Вітанні. Чаму ў 90-х вы трапілі ў каманду Лукашэнкі, а не Шушкевіча ці Пазняка, напрыклад? Добрае пытанне, таму што мяне ўвесь час абвінавачваюць, і я гэтыя абвінавачванні прымаю, гэта мой крыж, і гэта моя палітычная памылка, што я пайшоў да Лукашэнкі, але ці мог па-іншаму я паступіць у той сітуацыі. Мне падаецца, што тут змяшаюцца акцэнты вінаватасці. Чаму? Таму што трэба прызнаць, што хто я быў у той час? Я стаў дэпутатам у 28 гадоў. Зусім малады чалавек. Мяне ніхто не навучаў ні ў якіх там на трэнінгах, як зараз там вучаць. Я сам ішоў па гэтым жыцці, ствараючы нейкія праблемы і дапускаючы памылкі. Ёсць час, калі гэта твой час для палітыка. І, канешне, гэта пытанне адказнасці і Пазняка, і Шушкевіча, і Карпенкі, і іншых, хто быў на той час рэальнымі лідарамі. І, канешне, калі б здарылася так, як яно хацелася б, каб было, каб быў адзіны кандыдат, каб Зенон Пазняк, Станіслав Шушкевіч, Геннадзь Карпенка, у каго былі прэзідэнцкія амбіцыі, і хто пазіцыянаваў сябе як прадстаўнік дэмакратычнай супольнасці, яны сустрэліся на траіх і вырашылі: ці Станіслав, ці Зенон, ці Геннадзь, ты ідзеш, мы астальныя падтрымоўваем. Гэтага не адбылося. І вот гэта самая, на мой погляд, вялікая праблема 90-х. А тады ўсё ж такі лічылі не кожны голас, але лічылі галасы. Калі было па-іншаму, то ні Зенон Пазняк, ні Анатоль Лябедзькі ў Верховным Савеце 12-го склікання не аказаліся б. І гэта азначае, што калі спрабуюць ісці трымя калонамі, а ёсць дэмакратычны электарат, які там 30-35%, то гэтыя 35% ты можаш толькі падзяліць на 3. Ну, і ў мяне хапала разуменне, што мы не можам выйграць вось трымя калонамі. А цяпер другі бок пытання. Хто быў праблемай у сярэдзіне 90-х гадоў? Праблемай быў кандыдат у прэзідэнты Вячеслав Кебіч. Так, але я у вас пытаюся пра Шушкевіча і пра Пазняка, і мне цікава выключна, ці я перад вамі стаяў выбар. Чаму, канешне, і Шушкевіч, і Карпенка, і Пазняк мне былі значна бліжэй, чым Лукашенко. Але мне у той час не аставілі выбару. Вы верылі толькі, што Лукашенко зможа выйграць? Я ведаў, што не павінен выйграць Кебіч. Таму што ў мяне ўжо быў пэўны досвед і было разуменне, што галоўная праблема – гэта камуністычная номенклатура. Камуністычная номенклатура. І цэнтр камуністычнага гэтай навалы, гэтай праблемы, ён быў ва ўрадзе, у Кебіча. І праблема, я падкрэсліваю, на той час была Кебіч. І для мяне было самае галоўнае не дапусціць, каб камуністы, номенклатура камуністычная, прыйшлі да ўлады праз інстытут прэзідэнцтва. А як яе вырашыць? Каб прайграў Кебіч. І калі атрымалася, што дэмакраты не змаглі дамовіцца, і зразумела было, што гэта параза, частка людзей, і я адзін з тых, мы пачалі глядзець, а хто можа быць гэтым рэальным супрацівам. І рэальным супрацівам так аказалася, што эту нішу заняў
Лукашенка, які вельмі хутка набіраў папулярнасць. І ўсё ж такі трэба быць абсалютна шчырымі. Сярэдзіна 90-х гэта могуць пацвердзіць мільёны людзей, што той Лукашенка быў іншы ўсё ж такі. Это быў гіперактыўны дэпутат, уваходзіў у дзесятку. Это быў чалавек, які ўваходзіў у дэпутацкі дэмакратычны клуб. Это быў чалавек, які крытыкаваў, у тым ліку, і камуністычную номенклатуру і так далей. Канешне, гэта быў не дэмакрат, гэта быў не ідэальны варыянт, але гэта быў інструмент, каб не дапусціць выйгрыша Вячеслава Кебіча. У гэтым я лічу, што мая аналітыка была абсалютна такой правільнай на той час. Але наступствы, якія былі, хто мог спрагназаваць тады? Не, сёння шмат людзей, якія па шчаўчку гэта вырашаюць. Але я думаю, што тады гэта было значна больш складаная сітуацыя. А якая ваша роля была ў той кампаніі прэзідэнцкай? Я ў той кампаніі працаваў у рэгіёне Віцебскай вобласці. Я просто ездзіў, я не гнуў там за Лукашенка моцна, але я гнуў за тое, што не трэба дапусціць Кебіча. Нам камуністычнай гэтай наступствы, якія мы зараз маем, яны страшэнныя, і нам гэта трэба руйнаваць. Это была моя программа, не было жорсткага нейкага контролю, што ты напісаны, нехта там напісаў, мовна кажучы, там у Менску і даў тым, хто працуе ў полі, нейкія там абавязковыя. Это зараз я разумею ўжо, як працуюць выбарчыя кампаніі, тэхналогіі і так далей. Не, у мяне быў рэальна такі люфт вельмі шырокі, просто прыязджаць і говорить, чаму не Кебіч? Не так даўно ў сеці всплыў дакумент, маўляў, Лукашенка быў завербаваны КДБ яшчэ з 1987 года. Гэта можа быць праўдай увогуле? Ведаеце, мой адказ такі, таму што зараз гуляе шмат версій там і пра мяне, і пра сотні людзей. У нас зараз лёгка мы раскідаемся гэтымі штампамі. Я думаю, што трэба рабіць, і я тут абсалютна шчыры. Я раблю ўсё, каб прыйшоў той час, каб мы проста адкрылі усе архівы, так? Я б нават за тое, каб, не ведаю, некага самаапантаннага змагара з тым, хто там па іх версіі супрацоўнічаў з КДБ, зрабіць галоўным, адкрыць, і толькі тады мы можам сказаць і адказаць на ўсе гэтыя пытанні. Тады, на той момант, натуральна, што гэта не было відавочна. Тады наогул сітуацыя была такая, што мы з тым жа Лукашенкам сядзелі ў адным будынку, у адной зале 4 гады. І толькі калі ён стаў прэзідэнтам, і дэпутаты, і журналісты, усе пачалі задаваць пытанне. А што яго за сям'я? А як там у яго на працы? І тады толькі гэтыя скелеты пачалі з'яўляцца, што там ён і сваіх рабочых мог кулаком прыпячатаць, і што ў сям'і там не такая простая сітуацыя, там аднаго сына курыравала жонка Галіна Радзіоновна, другога ён. Гэта ўсё стала адкрывацца пасля таго, як Лукашенка ўжо стаў прэзідэнтам краіны. Час быў такі, так бывае. Это зараз у сённяшняй сітуацыі, нават пад гэтым ціскам цэнзуры, страха і кантролю, ўсё роўна. Ужо ёсць тэхналогіі, расследаванні, і ні адзін палітык ужо не пройдзе ва ўладу, калі ў яго мінулым не пакапаюцца. А тады была такая сітуацыя. Поэтому я не ведаю дакладна, але я вельмі хачу, каб мы адкрылі ўсе архівы, і мы просто расставілі ўсе кропкі над «і». Таму я сёння асцяргаюся сцвярджаць, нават мне чалавек можа быць непрыемным, і я б мог бы таксама кінуць яшчэ на ўздагон, на табе і нейкае кляймо. Але гэта было абсалютна неправільна. Тым больш, што мы ведаем, што, асабліва зараз, не будзем закранаць гэтую сітуацыю, што робіць там з людзьмі, якія на іх ціск, гвалт, і людзі рэальна могуць падпісваць што заўгодна. Я перажыў эту сітуацыю, відаць, у 10-м годзе, калі я выйшаў сам з Валадаркі, прашу прабачэння, з Амерыканкі, і там была цэлая кампанія супраць Ярослава Рамчука, што ён выйшаў на тэлевізію і агучыў тэкст, які яму загадалі агучыць. І я тады сказаў, што я не падтрымаю гэтую кампанію, я не буду кідаць камянямі ў яго, таму што я ведаю, што гэта такое. Трэба самому прайсці пра гэту амерыканку ад першага дня да другога, каб зразумець, што Беларусь вельмі спецыфічная краіна. І маці нараджаюць дзяцей не для таго, каб з іх цвікі рабілі.
І той же Романчук у той же Польші ці у той же Літве быў бы абсалютна файным кандыдатам у прэзідэнта, і калі б яго абралі, ён бы абсалютна вельмі добрым кіраўніком дзяржавы і аставіў бы пасля сябе шмат чаго добрага. Але вот пастаў у нашу сітуацыю кандыдатаў у прэзідэнты з той же Польши і Літвы. Вот пропусці іх праз амерыканку, пропусці іх праз Акрэсціна. І што атрымаецца, мы не ведаем пра гэта. Але што датычна Романчука, мне цікава іншае. На момант 10-го года ўжо было ясна, як дзейнічае беларускі рэжым. Яго неяк рыхтавалі да таго, што яго могуць ламаць, на яго могуць ціснуць. Ён быў да гэтага маральна, псіхалагічна гатовы? Не быў. Чаму? Не быў. І школы такой няма. І на той час рэальна не было. Я думаю, што яго праблемай было, што ён, рэальна, не хадзіў на нейкія вулічныя вот этой пікеты, не глядзеў у вочы гэтым амапаўцам, не бачыў гэтай злосці, гэтай ненавісці. Ён не сядзеў ні разу там за кратамі, у турме. І гэта абсалютна іншая сітуацыя. Разважанне чалавека, які не ведае, чым пах Акрэсціна адрозніваецца ад амерыканкі, ён можа гаварыць все, што заўгодна. Быць такім вялікім, плюшавым, белым і пушыстым. Самому трэба адчуць. Вот толькі тады ты зразумееш. А сітуацыя ж яна ж делікатная, мы ж усе людзі, так? І калі з'явілася вот это, хто можа вылучацца, так? Я бачу, што Ярослаў вельмі хоча. У яго шмат ідэяў, у яго шмат амбіцый. Ён вельмі хацеў гэта. І у мяне была, канешне, думка так, што Ярослаў, а што будзе, калі, напрыклад, нейкі жорсткі сцэнар? Але калі я б яго пачаў адгаворыць, это выглядала, што Лябедзька не хоча, каб у яго там у партыі былі нейкія іншыя людзі і канкурэнты. Тут таксама ёсць такая делікатнасць, і мы пра гэта мусім памятаць. Але на той час у яго былі больш усё ж такі на шалі вагаў. Ён быў адзіны эканаміст, якому не трэба было пісаць тэзы, яго гэта было ўсё. Я бачу, як маладыя людзі на яго рэагавалі. Ён быў файны ў гэтым плане, таму што ўсе астальныя былі палітыкі, такія, як я, пачынаючы Саннікаў, Статкевіч. А ён адрозніваўся, і гэта был яго моцны бок. Але вы не садзілі яго побач з сабой проста? Ярослаў, можа быць план А, план Б, план С, сілавікі могуць дзейнічаць так і так. Вот такіх наўпрост, каб гэта гучала як перасцярога была, што можа быць. Ярослав, яго пазіцыя была такая, і ён у адрозненні ад іншых, і ён гаварыў, я не за плошчу. Ён рэальна, падчас прэсавай канферэнцыі яму задавалі пытанне. Вот плошча, як вы будзеце? Ён гаварыў, сорі, я не пра плошчу, я пра мільён новых працоўных месцаў. Тое, што я магу рабіць, я пра гэта гавару. Я не буду арганізоўваць плошчу, я не ведаю, як гэта арганізоўваць. Гэта была шчырая. Я думаю, што гэта была яго такая абаронная стратэгія, што я ж не за плошчу, не за вуліцу, не за барыкады. Я толькі пазітыўную альтэрнатыву, якая патрэбна Беларусі, рэформы патрэбны. Я думаю, што ён думаў, што такім чынам ён стварае для сябе нейкія гаранты для яго асабістай бяспекі. Мае такое адчуванне. Яно ў кожнага па-рознаму праяўляецца. Напрыклад, той же Ганчар, у яго была абаронная стратэгія звязана з публічнасцю. Ён усё, што ён не рабіў, ён усё выносіў у публічную прастору. І ён лічыў, што гэта яго абярег такі, што ён яго гарантуе бяспеку. Так. Сканчваючы тэму з Романчуком, сёння, азіраючыся, гэта было памылкай вылучаць яго тады? Думаю, што не. Не, магло быць па-іншаму. Магло быць па-іншаму. Я пайшоў бы. Значит, я б не выйшаў там праз 3,5 месяцы з амерыканкі, а выйшаў бы, відаць, там праз колькі? Праз 2-3 гады. Як большасць. Адзінае адрозненне, так? Ярослаў... Партыя б не пацярпела. Ведаеце, тут што значыць партыя не пацярпела? Рэпутацыйна. Это была правда, это было там у 11 годзе, до 12 адчувальна. Сёння я не думаю, што гэта адчувальна. Сёння, не ведаю, не буду кідацца лічбамі. Велічэзная колькасць людзей падпісалі паперы, выступаюць на тэлевізіі і гавораць тое, што яны б ніколі у нармальным жыцці не гаварылі. Не гаворылі б сябе і гэтак далей. Змянілася сітуацыя, і мы да гэта трэба было перажыць.
Вот грамадства, калі гэта закранала там десяткі людзей, сотні людзей, это было праблемай. Калі гэта у маштабе ўсёй краіны, мы по-рознаму адносімся. Тады я сам адчуваў вот, фізічна, што там, у вас вот Ярослав такі. Я тлумачыў людзям. Я говорю, ведаеце, трэба на яго месцы аказацца. А ён першае, што мне сказаў, калі мы сустрэліся пасля майго выхаду з амерыканкі, ён, прабач, мне ў 2 гадзіны прыехалі, мяне пасадзілі і кажуць, калі ты вот гэта не агучыш, так, то вот гэты пачне забіваць. І першы, каго ён заб'е, будзе Лябедзька. І гэта будзе на тваём сумленні. І ты будзеш з гэтым жыць, ты будзеш з гэтым спаць. А мне параіцца няма з кім. У мяне, говорит, ногі трасуцца. І як я вот пасля гэтага павінен быў адрэагаваць? Я скажу, Ярослав, я тебе разумею. Я тебе разумею. І адзінае, што я яму далей, ужо калі у нас былі размовы, я говорю, Ярослав, трымайся далей ад палітыкі. У тебе добра атрымоўваецца тое, што ты робіш. Ты адзін з найлепшых эканамістаў, прапагандыстаў, вот, як чалавек, які ідэі папрасоўвае. Гэта тваё. І там ты можаш быць эфектыўным. Не заўсёды яго это атрымоўвалася, але сёння ўжо іншы час, і я думаю, што тут, калі гаварыць пра рэпутацыйныя там моманты, якія былі, тады яны былі відавочныя, былі складаныя. Зараз, я думаю, што ў людзей значна больш разумення, таму што десяткі тысяч людзей прайшлі праз гэта. Мне таксама цікава ваш досвед. Як адмовіцца ад супрацы з сілавікамі? Як сябе паводзіць? Як дзейнічаць? Гэта ж сустрэцца з сілавіком у сярэдзіне 90-х, у 2000-х і ў 2023 годзе гэта якасць сітуацыі абсалютна розная. Я скажу па шчырасці, зараз я ж не функцыянер партыйны, так? Калі-нікалі можна было і самому правакаваць вот нейкія такія канфлікты з гэтымі сілавікамі. Таму што ты пралічваеш эту сітуацыю, ведаеш, што мне гэта будзе? Добра, адсяжу 10 сутак, не памру, выйду, але я нешта яму там дакажу там, і я не баюся таго, што мне будзе нешта большае, чым вот за гэты парог. І пра вас напішуць СМІ? А напишуть СМІ, так. І палітик мусить же нечым ахвяраваць. Это правда. Таму што ты, ці пойдзеш ты на гэту акцыю недазволеную, ці не пойдзеш. Лепш не пайсці, і тады ўсё абсалютна нармальна. Але тады не займайся палітыкай. Тады знайдзі некий іншы занятак. Але калі ты думаеш, так, гэта недазволеная акцыя, ты пралічваеш рызыкі, якія? 10 сутак. Конечно, не комильфо. Калі на вуліцы сонейка, там нехта шашлыкі жарыць, а ты будзеш сядзець у гэтай там ванючай камеры на Крэсціна. Але ты гэта перажывеш. Я узгадваю, у мяне была сітуацыя, я там выйшаў з амерыканскай амбасады, іду са слухаўкай, і тут людзі у масках мяне забіраюць, вязуць у КДБ. Прывезлі, там такія дываны, там такая абстаноўка, антураж, чалавек у кіцелі і зачытвае мне паперу. Это папярэджанне. Папярэджанне, артыкул такі-такі. Я нават не звярнуў увагу, толькі праз тыдзень ці два мне што там за артыкул крымінальнага кодексу, па якому мне далі папярэджанне. Гэта была здрада дзяржаве, якая прадугледжвала смяротнае пакаранне. Я гэта пачытаў усё, але я не з'ехаў з Беларусі. У мяне не было шоку, што ўсё, Анатоль, усё прапала. Сёння, калі б у мяне ўзнікла такая сітуацыя, і я ўнутры ў Беларусі, першае, што б я рабіў, гэта выкінуў бы свае гаджеты і пайшоў пешу ў бок нейкай мяжы, каб праходзіць. Таму што я разумею, што будзе, якія наступствы. Таму я звяртаюся і да вашых гледачоў. Нельга у адну раку ступіць там двойчы. Гэта праўда. Таму што адна і тая ж сітуацыя у розны час можа мець абсалютна розную рэакцыю, рэфлексію людзей, абсалютна іншыя наступствы. Таму проста я звяртаюся да людзей. Больш думайце, не спяшайцеся адразу лупіць сваю думку і сваё некае катэгарычнае рашэнне. Хочу вярнуцца да Лукашэнкі. У які момант вы зразумелі, што памыляліся наконт яго? У мяне не было ілюзій наконт Лукашэнкі, ведаеце. Я яго ведаў, мы там праз 3 дэпутатаў сядзелі, і ў мяне да яго было такое стаўленне, як і ў большасці дэпутатаў.
Ну, наўрад ці вы думалі, што Лукашенко, ну, вось, тое, што мы бачым сёння. Конечно. Наўрад ці вы Ніхто не бачылі думаў. гэты твар. Я не сустракаў яшчэ людзей, ну, не, сустракаў людзей, якія кажуць, што мы ўжо там, тады ўжо вот бачылі такія бабулі Вагны, як бы. Ну, я не быў такім, шчыра скажу. Я бачу усе яго там недахопы, і не было мне пітэта нейкага перад ім. Ну, не прайшоў, як бы, Кебіч, гэта было окей, але далей так, пачалася ўжо супраца, і павінны былі працаваць тыя механізмы, якія называюцца падзел уладаў, прыцірка адзін да аднаго. Я працаваў на перамогу Лукашенко у Віцебскай вобласці падчас выбарчай кампаніі. Я нават не галасаваў за яго, так атрымалася. Вот, калі было галасаванне апошняе, я быў якраз у полі у Віцебскай вобласці, і я не змог прагаласаваць. Таму я скажу, што я за Лукашенка і не галасаваў нават. Таму такі, ну, зараз нехта скажа, вот які хітры Анатолій Лябедзькі. Вось. І я не меў пасады. Вот это там, што Лябедзька быў прадстаўніком у Верховным Саце. Неправда гэта. Не было такой пасады. Не было ніякіх указаў і дэкрэтаў. Была адна рэпліка Александра Лукашенка, калі мне хто сказаў, што трэба было б, каб было прадстаўнік президента у Верховном Совете, и он сказал, да что тут эти представники? У меня тут Булахов, есть Лябедзькі и так далее. Вот один факт, який там был, так? Откуль это з'явилось, а потом обросло. Я хочу подкреслить, что у меня ніколи не было залежности там ни финансовой, ни политичной от Лукашенко. Завершилась кампания. Лукашенко реально собрал усіх и сказал, кто яку хоче посаду, берите. Якби, так? Ну, мне брать и не треба было ничего. Я был депутатом парламента. Я быў дэпутатам парламента, і ў гэты час якраз прайшла выбарчая кампанія, мяне зноў перабралі у маіх ашмянах з велічэзнай падтрымкай. Я быў шчаслівы, задаволены, мне ўсё было окей. У мяне быў кабінет на 2 вакны, у мяне была сакратарка, у мяне было персанальнае аўто на той час у дэпутатаў было. Ну што мне яшчэ трэба было? Я зноў жа не буду вот у гэтыя там кошкі-мышкі гуляць, што я не ведаю, як я сябе павёў, калі б у мяне гэтага не было там, так? Але ў мяне гэта было. Мне падабаецца праца дэпутата, это правда. Я не чыноўнік сам па сабе. Мне патрэбна ўсё роўна нейкая шырыня, прастора, каб я мог нешта рабіць. Таму, але была ў мяне нейкая незразумелая сітуацыя, калі мяне выклікалі на нейкія консультации, некие нарады у Лукашенки. Хотя я был депутатом, але мне звонили з прийомної, Анатолій Владимирович, а гэта яшчэ было ў адным будынку на пляцы Незалежнасці. Вот Александр Григорьевич хочет, чтобы вы вот поучаствовали там. Я прыходзіў туды. Там сядзеў Чыгір, прэм'ер-міністр, сядзеў Сініцын, кіраўнік адміністрацыі, сядзеў Цеценкоў, першы беларускі завхоз, сядзеў Мясніковіч. І вось у Мясніковіча на твары я чытаў, што гэты хлапец тут робіць, таму што ён быў адзін такі класічны чыноўнік, які прайшоў усе ступенечкі, і я цяпер разумею, чаму яго быў такі твар. Я прыходзіў там, я мог свае 5 копеек устаўляць, і устаўляў гэтыя 5 копеек, калі лічыў неабходным, і крытычныя, і так далей. Але калі з'явіліся плямы ў газетах, вот это стало для мяне абсалютна непрымальным, і я разарваў нават вот гэтыя фармальныя, там, ці нефармальныя магчымасці. Якое ўражанне Лукашенко рабіў на вас яшчэ тады, раней, у прыватных размовах сам-насам? Ну, зноў жа, я б не перабольшваў, значыць, нейкія мае стасункі з Лукашенко. Вы не размаўлялі сам-насам з ім ніколі? Практычна не. Практычна. Гэта было на Карла Марса 38, у мяне была сам-насам сустрэча Лукашенко. Ён тады сказаў, якія там лежали папки, и он говорит, ну вот, Анатолий, я дал указание комитету, значит, да, тебя проверить, на тебя ничего нет. И чему я запомнил вот менавіта гэтую размову? Якби пасля гэтага, ну, чалавек павінен быць вельмі таким, ну, радасным там, ну, вот, твой калега, і на яго няма ніякага кампрамату, ну, супер, так? А я заўжды, яго твар быў, знаете, як гэта позняя дажджлівая восень. Ён быў такі пасмурны, і я так зразумеў, што гэта яго не задаволіла.
Вот это быў сам-насам з ім была размова. Была другая размова, калі я прыйшоў з гэтай ідэі і Майсеній, каб мы зрабілі круглы стол, правялі і стварылі грамадскі савет, праз які мы б вырашалі канфліктныя сітуацыі. Вот это таксама была сам-насам, прычым там хвілін на 30, а мы гадзіны 2. І ён мяне якраз сказаў: вот ты вот пайшоў, давай вот поедем по краіне, паглядзіш, як людзі адносяцца да мяне, я ведаю, што вы там у парламенце, ну, языкамі там баўбочыце, нічого не робіце, рэальна справа яна вось там, давай поедем, вот паглядзім. Я сказал: не, і як бы вяртаюся зноў да этой ідэі. Ён некалькі разоў зрабіў кругоў і, правда, сказаў, санкцыянаваў, што так, праводзім гэтыя мерапрыемствы, ствараем тады грамадскі ці прэзідэнцкі савет. І я быў так задаволены гэтым, займаўся гэтым посахаў яшчэ. І ўсё было падрыхтавана, і раптам Посухаў мне на заўтра мусіць адбыцца мерапрыемства, Посухаў патэлефанаваў і кажа: Анатоль, нічога не будзе. Я говорю: як не будзе? Мы ж все дамовіліся. Прамова, у маім медыаархіве ляжыць вялікая прамова Лукашенка. Усё это было падрыхтавана. Мне вельмі цікава, я нават хацеў неяк знайсці Посухава, каб зразумець, хто паўплываў вось на тое, што гэта не адбылося. Таму што, на мой погляд, я думаю, што это, можа, часова адцягнула бы вот тое, што з чым мы сутыкнуліся зараз і цяпер, але тады гэта было вельмі важна, і гэта была такая спроба зрабіць вось такую структуру, дзе апазіцыйныя палітычныя партыі, дзе прафсаюзы, грамадскія арганізацыі, дзе прадстаўнікі ўлады, яны рэгулярна сустракаюцца і спрабуюць там дамаўляцца пра нешта. Сама ідэя, я лічу, была правільнай і разумнай. І хто паўплываў, а нехта ж мусіў прывесці нейкі аргумент, і чаму гэта не трэба рабіць. Гэта вот той сакрэт, які б я хацеў, канешне, калісьці адкрыць і зразумець. А Лукашенко ўжо тады быў з усімі на «ты»? Ці гэта прыйшло да яго пазней? Ну так, не, ён чамусьці выкарыстоўваў увесь час супраць, падчас размоў з рознымі людзьмі, незалежна ад таго, якога яны ўзросту. Таму было такое самазацверджанне. 1996 год называюць годам канстытуцыйнага перавароту ў Беларусі. Можаце патлумачыць, як Лукашэнку фактычна ў адзіночку удалося тады ўзяць і змяніць ход гісторыі і перапісаць усё пад сябе? Як такое сталася магчымым? Ну, па-першае, гэта быў самы рэальны шанец, каб адрынуць Лукашэнка ад улады. Это было рэальнае двухуладдзе. З аднаго боку прэзідэнт, тады яшчэ легітымны, а з другога парламент, Верховны Савет і Канстытуцыйны суд. І сілавыя структуры рэальна так вагаліся. Той жа міністр Агалец, ён Шарэцкаму заяўляў, што Міністэрства ўнутраных спраў будзе трымацца закону. Это была сапраўды упушчаная магчымасць. Адна з самых такіх рэалістычных, можна не 2020 год, по моему меркаванню, таму што у нас былі магчымасці уплыву сітуацыі, зыходзячы з нашых пазіцый у дзяржаўных інстытуцыях, легітымных, парламент і Канстытуцыйны суд. А чаму прайгралі? Чаму прайгралі? Ну, на шалі ўвагу я палажыў бы ў першую чаргу, што Лукашенка максімальна выціснуў усё з сваёй папулярнасці. Ён быў абраны істотнай большасцю выбаршчыкаў. На той час ён быў самы папулярны. Верховны Савет, на вялікі жаль, 13 склікання не меў такой папулярнасці. Таму Лукашенка зыходзіў з таго, калі што, то людзі прыйдуць і яго будуць падтрымоўваць. Таму што яны за яго. Таму што ён для іх такі Робін Гуд. Таму што ён для іх абаронца. Таму што ён рэальна хоча змяніць нешта да лепшага. І вось гэта яго папулярнасць, падтрымка, якую ён атрымоўваў і псіхалагічна, і рэальна ад выбаршчыкаў, гэта быў ключавы момант. Што яшчэ не спрацавала? Лукашенка быў вельмі мабільны, таму што ўсе рашэнні ён узгадняў з самім сабой. І таму ён мог вельмі хутка рэагаваць на сітуацыю. Верховны Савет 13 склікання – гэта ўсё ж такі складаная канструкцыя. Там 5 палітычных партый,
ну, возьмем хаця б апазіцыйны, але гэта камуністы, аграрыі, левыя, грамадзянскае дзеянне і сацыял-дэмакраты. Это больш дэмакратычныя, і там ішло не так усё проста. Трэба было ўвесь час узгадняць, а гэта час. Таму час як рэсурс таксама быў на баку Лукашэнкі. Ну і, канешне, місія Расіі, якую рэалізаваў Ельцын, гэта таксама было на карысць Лукашэнку. Яны прыехалі абараняць Лукашэнку і не спасаць Верховны Савет. Яны былі на яго баку. І Ельцын, ну, гаворыць пра гэта Шарэцкі, я это допускаю, што ён сказаў там: не балуйте, если что, мы поддержим президента. І ў гэтай сітуацыі вот многія не хацелі псаваць адносін вот з гэтым дэсантам строяў, селезнёў, Чарнамырдзін. І апошні аргумент, ну, не аказалася лідара вось на тым баку. Палітыкаў было шмат, але вот лідара, які б быў так матываваны, як Лукашенко, не было. Шарэцкі аказаўся слабым для гэтай сітуацыі. Карпенка, ён усё ж такі быў намеснікам старшыні, у яго была дыстанцыя, ён як бы быў у суседнім пакоі. Вуліца, я ўжо сказаў, што парламент быў не настолькі папулярны, каб прыйшлі дзесяткі ці сотні тысяч абараняць. І вот гэта ўсё разам і прывяло да таго выніку, які мы атрымалі. Антыканстытуцыйны пераварот, і Лукашенко, ну, пасля гэта ён страціў, канешне, прыстаўку прэзідэнт. Вот з гэтага часу Лукашенко згубіў легітымнасць. Ён ператаварыўся ў каго заўгодна, там, у дыктатара, у правіцеля, але гэта канстатуем як факт. Як вы думаеце, Ганчар і Захаранка маглі застацца ў жывых, калі б рабілі штосьці інакш? Ну, канешне, каб рабілі інакш, маглі Што застацца. яны маглі зрабіць інакш? Ну, яны проста павінны былі не рабіць таго, што яны рабілі, яны б засталіся ў жывых. Чым адрозніваецца і Ганчар, і Захаранка ад усіх астатніх ад таго часу, і ад Шарэцкага, і ад Пазняка, яны рэальна былі здольныя ахвяраваць сабой. Гэта альбо ёсць, альбо няма. Яно, вот, у мяне было абсалютнае адчуванне, таму што той жа Ганчар, ну, факт відавочны, яму прывезлі дыпламат, набіты далярамі. И сказали: Виктор, брось ты этого, дурацкие эти затеи, эту политику, вот на тебе. И он смеялся от этого, потому что он разумел, что он гроши заўсёды заробіць. Он был таленавіты, он был професійны юрыст, он мог себе знайсці дзе заўгодна. Але ён быў вот палітык, якога ёсць, можна знайсці нейкія і негатыўныя моманты, але ён быў сапраўдны палітык, які быў гатовы ісці да канца. Калі ён за нешта браўся, ён даводзіў гэтую справу да канца. Ён рабіў фантастычныя рэчы. Это зрабіць у краіне выбары, арганізаваць так, каб у кожным раёне, нават там у Жабінцы і у Нароўлі былі створаны камісіі, прычым на плюралістычнай аснове, і па ўсёй краіне гэта замуціць, уцягнуць у гэта Пазняка і Чыгіра як кандыдата. Ну, трэба быць вельмі таленавітым чалавекам. Таму Ганчар, вот, падкрэслівае, і Захаранка, яны былі здольны ахвяраваць, і яны разумелі рызыкі, якія былі. І той жа Юра, і Віктор, ну, і не адступілі бы. Я думаю, што ішлі сігналы, там не толькі пасылалі грошы, але пасылалі, што будуць праблемы, таму што менавіта Ганчар стаў лідарам Верховнага Савета, я б сказаў, што лідарам і апазіцыі. І вот это было, канешне, выклік небяспека. Я памятаю вот эти апошнія дні. Я быў у рабочай групе, якая была створана рашэннем Верховнага Савета, які быў распушчаны. І Ганчар рыхтаваў другі імпічмент Лукашенко. Толькі гэта ўжо быў не парламенtsкі, а такі народны. Ён сабраў прафесійную групу юрыстаў, якія дзень і ноч працавалі, і быў падрыхтаваны
даклад аргументаваны, якія заканадаўчыя акты, артыкулы Канстытуцыі, законы былі парушаны. І гэта павінна было стаць асновай для новага імпічмента ў Верховным Савеце распушчаным. І вось Ганчар прывёз мяне да хаты, аставіў, і это было недзе там, можа, ў сераду ці аўторак, там, у чацвер это было вот здарэнне ў лазні, а у суботу павінен быў сабрацца Верховны Савет і разглядаць гэтае пытанне. Таму ён атрымоўваў, што гэта вельмі небяспечна, але Ганчар лічыў, што ён стварыў вакол сябе такую публічнасць, што з ім нічого не можа здарыцца. У тым ён быў перакананы. А пра Карпенку згадваецца вам якая-небудзь гісторыя? Ён быў вельмі гумарны чалавек. Ён, напрыклад, едзем мы аўтобусам, ехалі ў Польшу, калі не памыляюся, на этой трасе. І перапынак, мы там стаім гуртам, і раптам падыходзіць такі хлапчук невялічкі, падыходзіць да Сергея Антончыка, цягне яго за руку і гаворыць: папа, папа. Усе погляд на Сергея, ён абсолютно разгублены, некае дзіцё, і гаворыць: папа, значыць, так? Потым, што Геннадзь адышоў, бачыў нейкіх там хлопчукоў, дзяцей, гаворыць: хочаш канфету? Даў яму ці на канфету, ці канфету, і яны это разыгралі. І у гэтым быў, ён заўсёды мог развязаць нейкія такія напружаныя моманты праз гумар. Альбо мы паехалі ў Кіеў, гулялі ў футбол, и это был парламентский турнир, сборные Украины, Молдовы, России и Беларуси. Мы вышли с россиянами у финал. И это было на другим стадионе «Динамо», там великая колькость людей собралась, и берут его интервью, по идее, на весь стадион, и говорят: какие будут выники? А что тут такие выники? Побьем москалев. И увесь этот стадион одразу становится за нас настолько, что это был, кажется, 12-й гулец на поле, и это был Карпенко. Это был Карпенко. И он, як у чалавечым плане, он был вельмі файны. Хотя, конечно, его, як для политики, у его не было тых якостей. Коли Ганчар, это была энергия такая кипучая. Он мог без подзарадки працаваць неведомо колькі часу, он заражаў гэтай энергіяй усіх астатніх, он был шыкоўны арганізатор, то Геннадзя Карпенка трэба увесь час было падштурхоўваць. Але яны дапаўнялі адзін аднаго. Я думаю, что это дуэт, які быў умаладэчны, я думаю, что ён быў вельмі такі важны. Тыя рысы, якіх не хапала Ганчару, яны былі ў Ганчара наадварот, у Карпенкі наадварот. Можете расказаць пра фігуру Шэймана, якога называюць адным з самых двух жыхароў у асяроддзі Лукашэнкі? З Шэйманам мы пазнаёміліся ў парламенце, Верховным Савеце. Якія ўражанні? Я скажу, што яны былі ў асноўным пазітыўныя. Ён быў сціплым, ён быў маўклівым, такім крыху закрытым, але на нейкія нефармальныя мерапрыемствы ён заўсёды далучаўся, прымаў удзел, і ніякіх такіх мінусаў я за ім не заўважаў. Не выпадкова, дарэчы, не выпадкова, калі шло абранне кіраўнікоў, намеснікаў і сакратароў камісій, то дэмакратычная супольнасць таксама рыхтавалася, і мы давалі свае прапановы. Зіновий Станіславович прапановаў на пасаду кіраўніка па справах моладзі менавіта Шэймана. Шэйман быў малады баявы афіцэр з досведам вайны ў Афганістане. Гэта яму было у плюс. І ён быў якраз супрацьлегласцю тых генералаў, якія былі ў нас у Верховным Савеце і прайшлі туды па квоце для ветэранаў. Таму першыя такія ўражанні ад яго былі дастаткова пазітыўныя. Ён амаль не выступаў. Я памятаю такі эпізод. Ён прыйшоў, говорит: Анатоль, послухай, я хочу выступіць. І ён рэальна рабіў рэпетыцыю, каб выступіць. Стаяў там перад люстэркам і рабіў гэта. Адказна вельмі да гэта ставіўся так. І яму гэта давалася не проста там. Ёсць і Булахаў там ці Ганчар, разбудзі ноччу, і ён будзе гаварыць на тую тэму, якую ты яму прапануеш. У яго гэта было такія складанасці. І я быў сведкам, калі ён прапануў, каб паслухаць яго, окей. Потым ён пайшоў у камісію Грыба па бяспецы, і там ужо пачалася яго, так скажам, другая кар'ера, звязаная з ваенным блокам.
Яка його роля у сістэме Лукашэнкі, як вы думаеце? Ну, трэба даць належнае, што ён бадай што адзін, хто застаўся вот увесь гэты час на даверы у Лукашэнкі. Пры тым, што Лукашенко вельмі так асцярожны і абачлівы ў гэтым плане. І якая яго роля? Ну, я б сказаў, што так, магчыма, што ён такі нейкі варыянт шэрага такого кардынала, які ўсё ж такі ўплывае на сітуацыю. Ён захаваў магчымасці уплыву і кантроля. Так што я б не перабольшваў бы яго місіі зараз і ролі, але разам з тым я б і не гаварыў, што ён абсалютны там ноль і ні на што не ўплывае. Я думаю, што калі будуць узнікаць нейкія вельмі далікатныя місіі для выканання, то Шэйман якраз на гэта можа падысці, таму што тут ёсць ужо вельмі доўгая крэдытная гісторыя ўзаемаадносін Лукашэнкі і Шэймана. А за ўсе часы знаходжання Лукашэнкі пры ўладзе, хто найбольш на яго ўплываў? Я думаю, што Мікола. Сын. Якога, мне падаецца, ён рэальна любіць. Але як Мікола Спецыфічная любоў, але можа ўхваляць тое, што адбываецца сёння ў Беларусі? я не ведаю, ці ухваляе ён, ці не ухваляе, і мы не ведаем. Але я думаю, што у яго ёсць магчымасць вот нешта гаварыць, і Лукашенко не прапусціць гэта вот, не зважаючы. Я думаю, вот, генералы могуць гаварыць, ён можа не звяртаць увагі, міністры і так далей. А вось слова сына, якая ўжо рэакцыя там яго будзе? Ці ён будзе яго пераконваць, ці там крычаць на яго, пальцам махаць, я не ведаю. Але мне падаецца, што гэта адзіны, хто вот, на каго ён звяртае ўвагу. Ну, можа, яшчэ там Умка, сабака, на якую ён звяртае, і ёй дае частку свайго ўвагі і сваёй нейкай вельмі там спецыфічнай цеплыні. Усё астатняе, мне падаецца, для яго это просто такія, ну, нешта вот тут ёсць, капашыцца, але не варта вялікай увагі. Чаму вы разышліся з Александром Фядутам, з якім разам пачыналі ў камандзе Лукашэнкі? Но мы не сходзіліся нідзе з Александром. Дарожкі вашы жыццёвыя разышліся? Нет, яны як, ну, па майму меркаванню гэта было ўсё паралельна. Была адна сітуацыя, за якой, мне падаецца, у Александра да мяне былі такія не вельмі роўна дыхаў у мой бок. Таму што, калі я прыйшоў у парламент, натуральна, сваімі антыкамуністычнымі поглядамі, то адно з маіх жаданняў было, каб не было ні камуністычнай партыі, ні камсамола. І па камсамолу, улічваючы тое, што я працаваў у камісіі па справах моладзі намеснікам старшыні, мы прыкладвалі пэўныя намаганні, вынікамі якіх і стала вось, што гэты будынак адабралі і перадалі Савету маладзёвых арганізацый, да якіх я таксама спрычыніўся, каб ён там з'явіўся пазней і так далей. Таму ён якраз быў апошнім і абраным праз працэдуру рэальнага галасавання сакратаром камсамола. І таму тут як бы у нас было абсалютна рознае бачанне на што такое маладзёвы рух у Беларусі і якая яго перспектыва. Ну, вот адсюль былі нейкія такія падкрэслю. Я абсалютна на это не звяртаў ніякай увагі, а падаецца, у яго была нейкая там стрэмка ў душы. Далей, перасякаліся перыядычна. Я з вялікай павагай да яго стаўлюся вот у 10-м годзе, таму што я прайшоў праз вот эту амерыканку, і я сам сабе кажу, боже мой, там, а калі вот это зараз з Федута, які тут я ведаў, што ён там амерыканцы, і ён гэта робіць, і яму гэта трэба зрабіць. Но я разумею, што яму вось гэта давалася там не проста ў разы, у дзесяткі разоў больш складана і цяжка, і таму вось я да яго пачаў ставіцца з такім падвышанай такой павагай, таму што ён праз гэта ўсё прайшоў. Што вы падумалі, калі пабачылі яго сярод змоўшчыкаў супраць Лукашэнкі? Вось цяпер? Здзіўленне. Здзіўленне. Ён разумны, ён дасведчаны, ён якраз увесь час быў у палітыцы, там, не з пасадамі нейкімі там партыйнымі, але ён увесь час працаваў у розных кампаніях, ён працаваў з рознымі палітыкамі, і я быў здзіўлены. Я лічыў, што ён ўсё ж такі мог бы разабрацца в этой сітуацыі, што там перашкодзіла, чаму, якія там абставіны. Гэта ўжо дробязі, але, відаць, у гэтых дробязях адказ на гэта пытанне.
Сябры, калі вам падабаецца гэтае відэа, калі ласка, пастаўце лайк. Гэта дапаможа нам трапіць у тренды Ютуба, і больш людзей зможа пабачыць гэтыя і іншыя нашыя відэа. Дзякуй, што вы з намі. Хто, па-вашаму, самы моцны палітык за ўсе часы незалежнай Беларусі? Не бяром пад увагу Лукашэнку. Ну, что мы укладываем у понятие моцны? Моцны Таленавіты? духом, моцны... Хто быў бы класным прэзідэнтам Беларусі? Классным президентом. Вот это уже лепшее пытание, и мне простей сказать. Калі мы говорим президентом по Конституции Новой Беларуси, якую мы падрыхтавалі, то я думаю, был бы цудоўным Олесь Беляцкі, Светлана Тихановская, Виктор Бабарыка. Яны былі б цудоўнымі прэзідэнтамі. Так, з абмежаванымі паўнамоцтвамі, з магчымасцю прадстаўляць Беларусь на міжнароднай арэне. Гэта быў бы абсалютна годны першы, другі і трэці твар. Я ў гэтым проста не сумняваюся. Тое, што беларуская апазіцыя размаўляе па-расейску, гэта трагедыя для Беларусі? Гэта не трагедыя. Я тут якраз аптыміст. Ну, я аптыміст наогул па жыцці, і ў гэтым пытанні таксама. Проста я бачыў, як у 90-е гады у Верховным Савеце, што адбывалася, дзе нават камуністы, якія былі старшынямі камісіі, якія выязджалі там у Літву, Польшу і бачылі, што літоўцы размаўляюць на літоўскай мове, палякі на польскай, французы на французскай, яны вярталіся да сябе. І у нас, калі на пачатку размаўляла там, можа, там з десятак 15 дэпутатаў на беларускай мове, там на чале з Нілам Сімонавічам, Зянон Станіславович Пазняк, то пасля усе выступы, якія можна было падрыхтаваць, і рыхтавала каманда, то ўсе старшыні камісіі рабілі на беларускай мове. Без агітацыі, там, без прымусу, тому што жыццё такое. Таму я тут думаю, што трэба проста было вярнуць нам свабодныя сумленныя выбары, вярнуць, каб магчымасць людзі выбіралі, каб быў сапраўдны парламент, і гэта жыццё, яно прывядзе нас да сітуацыі, калі людзі будуць разумець, у чым каштоўнасць мовы. Але гэта не павінна быць навязана. Таму я вот, калі зноў вяртаюся да праекта Канстытуцыі Новай Беларусі, лічу, што нам патрэбна адна дзяржаўная мова, але нам патрэбны пераходны перыяд. Мы не можам вот сказаць, завтра давайте ўсё. Мы справакуем там усіх каго заўгодна, хто лянуецца ці хто супраць беларускай мовы. А вось сказаць, што у нас там 6, 7, 8 гадоў, за гэтыя 8 гадоў будуць падрыхтаваны падручнікі, будуць падрыхтаваны кадры, будзе зроблена гэта. І кожнае міністэрства будзе мець асобны план вот на гэты 7-8 гадоў, як гэта зрабіць. І ўсё будзе абсалютна нармальна, без усякіх там надрываў. Вот, я за такі падыход, і тут застаюся аптымістам. Чаму ў 2015 годзе кандыдаткай да пазіцыі стала Тацяна Караткевіч? Ну, так захацелі. Это было ўзаемнае жаданне ўлады і Тацяны, і яна стала кандыдаткай. Ну, не выглядае, што ёй это вельмі трэба было. Дзе сёння Тацяна? Чым яна займаецца? Ну, на той час чаму не? Вы глядзіце, 14-15 год. Гэта ж адзін з такіх перыядаў адлігі. Это такая была сітуацыя, калі Міністэрства замежных спраў працавала як міністэрства, а не як аддзел там Чырвонага дома. Тады на гэта быў попыт. У прынцыпе, ўлада была зацікаўлена, каб прадаць нешта захаду, свае гэтыя так званыя псеўдавыбары. А для Тацяны, таксама магчымасць. Вот глядзіце, задаеце пытанне, у чым быў інтарэс. Вот сёння мы ведаем, што там было у 15-м годзе, што было ў 20-м годзе, хто сабраў подпісы, хто не сабраў подпісы. Але сёння прэса ўсё роўна піша. Там пасадзілі кандыдата ў прэзідэнты там такога-то года. І ўжо губляецца ўсё астатняе. Там былі сабраныя галасы, не былі, палітыку, біяграфію, гэта нармальна. І мы бачым нават з 10-го года. Там куча людзей была, і большасць не сабралі рэальныя гэтыя галасы, подпісы, усе пра гэта ведаюць. Але тым не менш, кандыдата ў прэзідэнты 2010 года. Як радок тваю біяграфію, окей, ідзе. Таму сказаць, што там нічого не атрымоўваеш вот з гэтых кампаній, калі цябе рэгіструюць. Як ужо рэгіструюць там штучна, і дзеля чаго, гэта ўжо іншая справа.
Просто цяжка было уявіць Тацяну Караткевіч прэзідэнтам. Ну, тут як бы выглядала, што гэта Ну, не самы моцны не было такой апазіцыйны пагрозы кандыдат. ніякай. Якая была пагроза, што хто стане прэзідэнтам там у 15-м годзе. Там якраз это было, відаць, той час, калі абсалютна адсутнічала усякая інтрыга. Гэта была, відаць, адзіныя выбары, дзе ўсё было зразумела ад пачатку да канца. Многія па-рознаму ставіліся да Андрэя Дзмітрыева. Некаторыя лічылі, што ён агент, але зараз мы бачым, што ён сядзіць у турме, яму далі тэрмін. Як вы ставіцеся да Дзмітрыева? Вот зараз я стаўлюся да яго з павагай і спачуваннем. Хаця якраз з Дмітрыем у нас былі непростыя адносіны. У чым яны заключаліся? Ну, яны заключылі, што ён у нас быў у партыі нейкі час і быў міжнародным сакратаром. Ну, это такая гісторыя, пра яе можа і ўзгадваць не, але калі была кампанія 10-го года, то Андрей знаходзіўся ўнутры адной структуры, а працаваў на іншую, на «Гавары праўду» ўжо, так? І там былі пэўныя дамоўленасці пра пэўную падтрымку Ярослава Романчука. Але потым яны зрабілі такі фінт і сказалі, што мы падтрымоўваць яго не будзем. А там быў такі расклад, што Некляеў і Романчук ідуць як звязка, і хто з іх набірае там большасць подпісаў, той становіцца як бы кандыдатам у прэзідэнты, а другі прэм'ер-міністрам. Такая была дамова. Ну, па яе ўжо можна казаць, кажуць, архівы можна раскрываць. А калі прыйшоў час збіраць подпісы, то з таго боку вуснамі Андрэя сказалі, што не. Мы адказваемся ад сваіх абавязкаў. І мы былі пастаўлены ў сітуацыю вельмі складаную. У нас была запущена праца, але у нас не было ресурса, каб збіраць подпісы. І мы зрабілі нешта неверагоднае, там Ярослав пра свае кантакты, мы сабралі невялікія грошы, але без гэтага праводзіць кампанію было немагчыма. І мы рэальна сабралі там 126, і мы астановілі подпіс. У нас, ну просто той час, бывае жа яшчэ калі людзі выстраиваюцца ў чэргі, а бывае калі вот як у 15-м годзе там і гукай, не гукай, там на ваколіцы нікога не знойдзеш. Таму ну, вот такі быў перыяд не самы добры, не самы лепшы. Пасля, конечно, у нас разыходжанні былі па стратэгіі, мы заўсёды былі прынцыповыя у адносінах да ацэнкі рэжыма. Мы ніколі, вот грамадзянская партыя і пры Богданкевічы, і калі я быў кіраўніком, і зараз, калі ачальвае Казлоў, у нас все равно былі вельмі ясныя, зразумелыя пазіцыі, адносіны да рэжыма, да выбараў, і мы гэтай пазіцыі трымаліся. Мы ніколі не заігрывалі з уладай. А вот «Гавары праўду», яны спрабавалі гэта рабіць. І гэтыя там селфі з Качанаў і ўсё астатняе. Ну, да чаго яно прывяло, да таго прывяло. Але сёння я яшчэ раз скажу, што я да яго стаўлюся з павагай і з пачуваннем, таму што я абсалютна разумею, што ён не вінаваты і яго месца не там. Што за метамарфоза адбылася з Ганнай Канапацкай? Ох, якая метамарфоза? Такая, што спачатку яна была як бы сябрам АГП, сур'ёзны чалавек. Ну, яна была сябрам АГП, так, это праўда. Але наколькі чалавек сур'ёзны ці несур'ёзны, на гэта мы атрымаем адказ, калі людзі трапляюць у нейкія такія публічныя кампаніі. Так? Ну, што адбылося? Адбылася дамова прадстаўнікоў сілавых структур, ну, сілавых структур па ўказанню Лукашэнкі, і гэта была іх дамова. Мы пра гэта узналі у ноч, калі ішоў падлік галасоў. І мяне там разбудзілі ноччу і сказалі, у нас дэпутат. Які дэпутат? Адкуль? Ганна Канапацкая. Ну і вот мы тэрмінова збіраемся і разумеем, што гэта гульня, якую нам прапануюць, і што тут трэба рабіць. Мы яе прымаем, ці мы яе адхіляем адразу. Быў такі, па галасаванню гэта быў просты выбар, а па дыскусіі непросты выбар, і мы прынялі рашэнне, што ну, калі мы адмовімся ад мандата, то мы не зразумеем, якія тут ёсць плюсы і мінусы. А калі мы возьмем, у нас заўсёды будзе магчымасць як бы, з гэтай гульні выйсці, калі нешта пойдзе не так. Вот это была наша дамова. Больш таго, мы з Ганнай падпісалі адмысловую дамову. Яна паставіла подпіс, і я паставіў подпіс. Што за дамова? Ну, дамова тым, монкачы, якія яе абавязкі, што мы хочам ад яе.
І там было, калі коротко сказаць, самая галоўная ідэя гэта свабодныя сумленныя выбары, што яна пушыць вот эту тэму, выкарыстоўваючы ўсе магчымасці. А другая гэта вот праграма мільён новых працоўных месцаў, гэта эканамічныя альтэрнатывы, эканамічныя рэформы. Вот это былі два пункты яе абавязкаў. А далей, вот якраз і казалася, чаму канфлікт узнік, яна не выконвала вот першы пункт. За ўвесь час у яе не было ні аднаго выступу, які б закранаў тэму свабодных сумленных выбараў. У яе не было ні аднаго выступа з крытыкай персанальна беларускага правіцеля і яго атачэння сілавікоў. І мы разумеем, што гэта была умова з того боку. Мы это хутка зразумелі. Так, а вы думаеце, што Ганна была ў курсе гэтай умовы, яна пагадзілася на гэта загадзя? Ці у працэсе на яе націснулі, яна пачала сябе так весці? Ну, вы што? Пасля гісторыі з генералам Фроловым Лукашенко ўжо ніякія іншыя такія гульні, якія маглі прывесці да непрадказальнага выніку, не гуляе. Адзін раз за ўвесь час Александр Лукашенко пагадзіўся на тое, каб даць наводку так званым губернатарам фармаванне спіса дэпутатаў. Ну, яны ж у нас загадзя ўсе вызначаюцца і прызначаюцца. І вось Лукашенко аддаў ім гэта наводку. І да чаго гэта прывяло? Это прывяло да таго, што з'явілася фракцыя генерала Фролова, Рэспубліка, у якой быў там Парфіновіч, Новасяд, 6 чалавек у іх у самы перыяд росквіта было. Скрабец той жа. І гэта стала праблемай. Яны сталі галадаваць у дэпутацкім доме, вывешваць там плакаты і гэтак далей. А што атрымалася? Я з генералам Фроловым размаўляў. І ён мне говорить шчыра, так, меня прызначылі. Але я дамаўляўся аб гэтым з Дубко, які быў у той час губернатарам Градзенскай вобласці. Калі распачалася праца ў парламенце, Дубко памёр. Ён говорит, я перад Дубко нёс адказнасць, я не перад Лукашэнкам не браў генеральскія нейкія свае абавязкі там. Таму я як афіцэр і грамадзянін абсалютна вольны. Ну і ўсё, і пасля гэта Лукашенко сказаў, ну не, ніякіх гульняў. Ён сам асабіста вызначаў, і ён выбіраў, хай там, і Алена Анісім не крывіцца, ён выбіраў Лукашенко сам. Яму дакладна прынеслі одну стопку і другую стопку, таму што за падрыхтоўку выбараў адказвалі некалькі кампаній, камітэт і аналітычны цэнтр. І вось і ў адных, і ў другіх быў свой спісак. І абгрунтаванне, чаму гэтыя людзі, і гэтак далей, гэтак далей. Самыя розныя. Але канчатковае рашэнне прымаў Лукашенко. І ён сказаў, гэта і гэта. Таму, канешне, не магло не быць папярэдніх дамоў. Тут што яшчэ цікава, калі Ганна ўжо, мы сказалі, окей, Ганна, мы бяром мандат, мы падпісваем з табой пагадненне. Ну, так, у нас было адразу ўяўленне, што гэта ідзе такая гульня, і тут трэба увесь час быць пільнымі. І мы говорим, окей, самавылучайся на пасаду старшыні палаты прадстаўнікоў. Для чаго? Для таго, каб мы маглі выкарыстаць там колькі там 20 ці 30 хвілін для выступа, каб агучыць сваю праграму і заявіць пра сябе. Будуць журналісты, будуць дэпутаты, вельмі добрая такая нагода. Яна з гэтым двумя рукамі. Таму што, у прынцыпе, яна любіць увагу, яна любіць камеры і гэтак далей. Окей, мы хутка рыхтуем гэты выступ, падрыхтавалі, перадаем. Яна говорит, я не буду. Я говорю, як? Я реально не магу зразумець, што мы ж вот размаўлялі, і табе гэта падабалася. Я не буду. Ну, это быў яшчэ адзін такі першы, мы разумеем, што калі чалавек говорит, я не буду, значыць, у яго ёсць з нейкім камунікацыі, і хто прымае канчатковае рашэнне. Я спадабалася ідэя, пайшла яе ўзгадняць, там не ўзгаднілі, вярнулася з адмовай. Канешне. І таму вы можете, якраз любы можа паглядзець, мы займаліся тым аналізам. Не было ні аднаго выступу па свабодных сумленных выбараў, ні адной крытыкі пэўнага кола людзей. Усё, што ніжэй там па эканоміцы, калі ласка, у цябе ёсць там такія магчымасці. І гэта вось і вывела на тое, што вывела, і выключылі з партыі. Так з якога моманту яна грае на баку Лукашэнкі? Для мяне гэта якраз з моманту, калі яна атрымала мандат дэпутаткі па палаты прадстаўнікоў.
А яе бацька якую ролю граў у партыі? Станоўчую. Ён адзін з тых, хто быў стваральнікам партыі, хто быў ініцыятарам стварэння гэтай партыі і хто рэсурсна ўкладваўся на першым этапе. Анатоль Іванович вельмі паважаны чалавек, і я да яго стаўлюся з вялікай сімпатыяй. Ён вельмі разумны, ён таленавіты, і такія людзі б, канешне, яны патрэбны краіне. Тут толькі пазітыўная рэфлексія. Якую ролю Олег Гайдукевич грае ў палітычным тэатры Лукашэнкі? Ну, по вялікаму рахунку, калі мы говорим пра палітыку, то ніякай ролі ён не грае. Таму што тое, што ён робіць зараз, ну, это просто такая імітацыя, это ведаеце, такі палітычны ботекс беларускай палітыкі. Ён нічого не стварае, ён не дае ні ідэю. Ну, вот трэба запаўняць гэтую прастору кімсьці. Вот гэтым месівам там і запаўняюць. Просто пакрычаць, палямантаваць. Ну, але гэта не палітыка, это не сутнасць палітыкі. Чаму Мікалай Казлоў, старшыня АГП, не з'ехаў з Беларусі? Яго пасадзілі. Гэта вот зноў жа кагорта тых людзей, якія могуць і здольныя ахвяраваць сабой. Ён вот з ім я размаўляў не раз і не два, і пра тое, што трэба было з'ехаць, і пра тое, што можа падпісаць фармальна гэтую бумагу, калі ў яго ўзніклі першыя праблемы, яго пасадзілі першы раз. Ён жа проста праявіў прынцыповасць. Там усе астатнія падпісвалі і выходзілі ад следчага, а ён говорит, а чё я буду падпісваць, і я не даваў ніякіх навогул паказанняў, чаму я буду падпісваць падпіску аб неразглашэнні, чаго, яго не мае. Ну і вот тут ён праявіў прынцыповасць, такую упёртасць. Калі ён выйшаў, стала зразумелым, што праблемы будуць. Но ён жа выйшаў, ён і не проста там залёг на дно. Ён спланаваў, і там было запланавана каля 30 паездак па рэгіёнах Беларусі. І для іх быў это шок. Яны як бы разлічвалі, што яны яго запалохалі, ён выйдзе адтуль вось рукі дрыжаць, і ён шукае магчымасць купіць квіток у адзін бок. А ён плануе паездкі па рэгіёнах. Конечно, нахабства з іх пункту гледжання. І все пытанне было толькі дзе і як за што зачапіцца. Зачапіліся, знайшлі адну фотакартку у аднаго актывіста, і гэта было дастаткова, каб пасадзіць 6 чалавек. Хачу таксама згадаць, вы доўгі час былі ў кааліцыі з Сергеем Калякіным, з былымі камуністамі. Так. Вас за гэта крытыкавалі даволі шмат і часта. Так. Гэта не было памылкай, як вы думаеце? Не, гэта не было памылкай. І ну, тут у мяне больше, у меня не было коалиции с коммунистами, у меня была коалиция с Калякиным. Калякин як чалавек пазітыўны. Мяне не раз і не два кідалі вышкаленыя дэмакраты, у якіх, калі іх пачытаць біяграфію, ну просто ікона. Так? Але яны кідалі. Калякін, калі ён сказаў, ён будзе выконваць гэтыя абавязкі. І ў гэтым плане ён якраз прагназуемы палітык. І ён палітык, які можа быць дастаткова гібкім. І я думаю, што яны, канешне, ён асаб, я не гавару пра ўсю партыю, бо я адзін раз трапіў, яны запрасілі на нейкі пленум, ці з'езд свой, я ашалеў там проста. Што вы там пабачылі? Не, там, па-перша, госці ў іх там выступаюць нейкія там з Балгарыі, там з Аўстрыі, і ўсе гавораць пра капіталізм, які тут вот зараз усіх іх душыць, і скора нас усіх тут перадушыць. Ну, там былі такія выступы рэчы, што я ад Калякіна там наогул не чуў, а тут такія была мракабесія. Таму тут я бы вот раздзяліў, там унутры структуры было самае рознае. Адзінае, што як бы час працаваў на тое, што такіх людзей становілася ўсё менш і менш, таму што яны прыйшлі... Натуральным чынам сыходзілі. Натуральным чынам сыходзілі, так. Ну, я да таго, што трэба працаваць з правымі, левымі, таму што гэта дае велічэзны досвед, як знаходзіць паразуменне. Вот зараз стварылася такая новая не коаліцыя, а вот такое фармаванне палітычных партый. І я бачу, тыя, хто раней удзельнічаў у палітыцы, дамаўляліся, і тыя, хто прыйшоў зараз, гэта вялікая розніца. Тыя людзі, яны як бы вот чуць што шашку і направа-налева.
А ў палітыцы так не бывае. Трэба знаходзіць разуменне, трэба знаходзіць кампраміс. Калі ты хочаш рухацца далей, калі хочаш заваліць справу, ну тады іншае. Як вы ставіліся да Зянона Пазняка ў 90-е і цяпер як ставіцеся? Па-рознаму. 90-е гэта гады Пазняка, это яго час. І тады ён быў рэальна лідарам шырокай апазіцыі. Зараз ён не лідар шырокай апазіцыі. Яму трэба проста прыняць, што быў яго час, зараз час у іншых людзей. І не трэба ваяваць з імі. Якія яго мэты сёння, як вы бачыце? Ну, ведаеце, зноў жа сітуацыя 90-е, 2000-е і зараз. Адна і та ж сітуацыя можа ўспрымацца па-рознаму і даваць абсалютна розныя вынікі. Ты можаш дэклараваць мэты, задачы, якія не будуць адрознівацца ні ў Пазняка, ні ў Шарэцкага, ні ў Цапкалы, ні ў Ціхановскай знешне. Але што на выхадзе можа атрымоўвацца? А на выхадзе можа атрымоўвацца так, што змагаешся з Ціхановскай, так? Неважна, хто гэта робіць. Вы ў кааліцыі з Лукашенко і Пуціна. Хаця вы можете дэклараваць абсалютна нейкія свежапахнущие ідеі і чаму вы гэта робіце. Але на выхадзе гэта будзе так, таму што на сённяшні дзень самая вялікая праблема з усёй шырокай апазіцыі для Лукашенка, для Пуціна гэта Ціхановская, з яе легітымнасці. Але калі вы змагаеце адну, так вам скажуць: окей, супер. Ціхановская навогул працадаўца для многіх беларускіх палітыкаў, якія быццам бы былі і якіх не было бачна і чутна доўгі час. Каго вы маеце на ўвазе? Ну, і Зянона Станіславіча, і Семёна Георгіевіча. Ну, ніхто ж не перашкаджаў там, так? У 90-е, у 2005, 2010, 2015 годзе рабіць ініцыятывы, ездзіць у тыя сталіцы з правільнымі пасланнямі, месаджамі і гэтак далей. Хто перашкаджаў? Ну, ніхто. Для таго, каб гэта рабіць, не трэба было ісці ў нейкі пункт, у нейкі цэнтр да нейкага чалавека і браць ліцэнзію, каб гэта рабіць. Праўда ж? Але ты глядзіш, згадваеш, чэшаш патыліцу і не бачыш гэтых ініцыятыў, гэтых ідэяў, гэтай актыўнасці. А зараз з'явілася Ціхановская і ажылі тут многія палітыкі. Так скажыце ёй дзякуй, што дзякуючы таму і вы ажылі. Тут усё можна уладкаваць, няма вялікіх праблемаў. Проста трэба знайсці кожнаму нейкую дзялянку, якую ён будзе апрацоўваць і за якую ён будзе несці адказнасць. Это самае галоўнае. Хачу яшчэ згадаць 2006 год. Вы тады ўсяго 8 галасоў прайгралі Александру Меленкевічу і не сталі адзіным кандыдатам ад апазіцыі на выбарах. Чаму вы тады прайгралі? Ну, магчыма, не хватила дзесьці досведу і, ну, так скажем, больш жорсткім астайванні сваёй пазіцыі. Все вырашыла одно рашэнне. Мы б выйгралі той кангрэс. Але напрыканцы нас надавілі і мы пайшлі на саступкі, калі далі квоты грамадскім арганізацыям. І з'явілася, я зараз не скажу дакладную лічбу, але колькі там іх, ці 150, ці 200, гэта 150-200 галасоў. І гэта прывяло да таго, што, правда, і з аднаго боку, і з другого пачалі ствараць нейкія штучныя арганізацыі, мовна кажучы, аматараў паездак ці паходаў у горы ці гэтак далей. Гэта было з двух бакоў, я падкрэсліваю гэты працэс, але улічваючы, што Алесь, ён быў прадстаўнік якраз гэтай асацыяцыі вялікай НГО, то гэта яго была парафія. Это натуральна, што была тая дзялянка, дзе ён сябе адчуваў большую перакананасць. І я думаю, калі мы гаворым проста пра галасы, то гэта было, як бы, відаць, такой, ну, не памылкай. Я да гэта стаўлюся абсалютна нармальна, хаця мяне там весь час абвінавачваюць, што ў нейкіх там амбіцыях, там, ці нечым. Але я сам гляджу, там,
У адным годзе я падтрымоўваў ганчарыка, просто ўзяў свой аўтамабіль, заправіў сваім палівам і паехаў па гарадзеншчыне і адпахаў, мне ніхто там ні капейкі не даў за гэта там. Я просто працаваў. Я працаваў не на ганчарыка, таму што дома ж мне быў больш сімпатычны, а на перамены ў Беларусі. І у 6-м годзе я, як кіраўнік нацыянальнага камітэта, мы ўзяліся і мы пачалі рабіць тое, што чым я зараз сёння займаюся, пазітыўная альтэрнатыва. Выпрацоўка праграм і гэтак далей. І мне гэта якраз я лічу, што было правільным, разумным, і у мяне няма такога адчування, што я там нешта прайграў, вот такое, так, што я не магу сабе вярнуць. Пасля гэта я займаўся палітыкай. Алеся абсалютна прыстойны кандыдат, моцны, і яго таксама можна было б сёння ўключыць у пералік, хто мог бы быць прэзідэнтам Беларусі, так што тут нармальна, тут няма ніякіх чарваточыны. 2020 год. 3 кандыдаты. Бабарыка, Ціхановскі, Цапкала. Калі б была магчымасць прагаласаваць, вы б за каго галасавалі? Я не галасаваў бы ні за кого. Чаму? Вот на той час, не, зараз бы я, вот калі б зараз, я б прагаласаваў. А ў 20-м годзе у мяне было рашэнне просто. Я ж ужо такі, видите, пакамечаны часам, і ўжо ёсць тое, што называецца досведам, і памылкі, і ўсё астатняе. Я абсалютна перакананы, што ў кожнага ў большай ці меншай ступені была вот эта расійская составляющая. Ну, не ў плане тым, што там пісалі крывёй нейкія распіскі там, калі не ў Пуціна, але, ну, такое ёсць. Але явно не больш, чым у Лукашэнкі. Па сённяшніх параметрах, ну, натуральна. Па сённяшніх параметрах это ўжо там няма нават павадка, это ўжо просто клетка для Лукашэнкі у Пуціна. А тады, ну так, я не прагаласаваў бы. Это я вот шчыра кажу, што так. Сёння, вот, калі была магчымасць, ну, я сёння гатовы быў галасаваць і за Бабарыка, ну, вот, калі вот быў такі выбар там, так. Мне падаецца, што ён, канешне, ён таксама не меў досведу, ён меў вялікія ілюзіі, ён спрабаваў прайсці паміж кроплямі дажджу. Ну, я разумею, што многае, што ён гаварыў, это не ад таго, што яго погляды і пазіцыі, ён проста прыстасоўваўся да часу. Але як кандыдат, мне падаецца вельмі прыстойны. Сергей Ціхановскі, ну, я б яго на прэзідэнтам зараз не прапаноўваў, бо ён все-таки чалавек такі імпульсіўны, больш і крыху такі папулістскі у плане палітыкі, але ён зрабіў тое, што ён зрабіў. Ён стаў звонам, які загучаў і пачулі ў розных кутках Беларусі. Гэта таксама трэба прызнаваць як факт і аддаваць належнае. У 2020 годзе ўсе захапляліся тым, што з'явіўся трыумвірат, і ён з'явіўся вельмі хутка, і многія кажуць пра тое, што нічога падобнага раней у беларускай гісторыі апазіцыі не было. Чаму беларускай апазіцыі ніколі не ўдавалася ўзяць і так проста і лёгка аб'яднацца як трыумвірата ў 20-х? Ну, зноў перабольшванне насамрэч. Такое было, калі ў нас там былі выбары ў 2001 годзе прэзідэнцкія. Ну, сабраліся 5 палітыкаў, узяліся за рукі, прынялі працэдуру і выбралі ганчарыка. Таксама прыклад супрацы. Ёсць час, калі спрацоўваюць працэдуры. Вот дамовіліся, што адзінага кандыдата вызначыць у 2001 годзе колькасць пэўная нейкіх асобаў. І яны вызначылі. У 2006 годзе гэта ўжо не працавала. Таму што людзі сказалі, не, гэта кулуарна, чаму там толькі 5 чалавек нешта вызначаюць. Патрэбна было больш шырокая легітымацыя вот гэтага працэса. І таму пашлі на кангрэс. І гэта таксама было крокам наперад. Тое, што адбылося ў 2020 годзе, ну, гэта ўжо вырасла проста вот з гэтай вуліцы, з гэтага парыву. Так атрымалася, што вот 3 жанчыны пасля таго, як не пусцілі на выбары мужчын, яны оказаліся выштурхнутымі вот самой сітуацыяй на першы план. І ўсім это спадабалася. Все сказалі, клёва, класна, круто. А калі гэта гаворыць вот такая колькасць людзей, якія на вуліцы, то гэта і азначае, што яны прыняты, што іх ёсць легітымнасць вот у гэтага працэса. Таму я думаю, што увесь час мы падымаліся недзе на прыступку вышэй і вышэй. І я лічу, што это абсалютна нармальна. Вы супрацоўнічалі з Саюзам правых сіл Расіі, якім тады кіраваў Барыс Нямцоў.
Што вы зразумелі пра Расію, пра расейцаў за той час? Ну, шмат што. Ну, мне был калі той жа Немцоў і Рыжкоў говорит: ты вот скажы, як гэта будзе па-беларуску. І яны то смяяліся, то захапляліся, то говорили, што мы нічога не разумеем. І я ад гэтага кайфаваў, што яны мяне не разумеюць, калі я говорю па-беларуску. Быў час, калі і Немцоў глядзеў так вот на Беларусь, ну, на нешта такое незразумелае, але менавіта праз нашу працу, праз нашу супрацу, праз яго пазнаванне Беларусі. Ён стаў вельмі гарачым прыхільнікам інтэграцыі Беларусі ў Еўрапейскі звяз. Ён гаварыў: бяжыце, уцякайце, рабіце гэта хутчэй. Таму я разумеў, я якраз адрозніваюся ад той часткі, якія гаварылі: ну, сёння іншая сітуацыя, сёння вайна, і мы не можам, я ўвесь час паўтараю, што адна і тая ж сітуацыя ў розныя моманты календара, яна выглядае па-рознаму. І стаўленне, і высновы, і гэтак далей. А на той час, конечно, приехать у Брюссель, у Берлин, у Варшаву, у Вильни и тут працаваць это комфортно. А Россия все равно застаецца нашай, заставалася той час суседкай, таму там трэба было працаваць. Это была цяжкая праца. Знайсці тых, хто можа зразумець беларусаў, што мы наш асобны дом і ён у еўрапейскім квартале. Это трэба знайсці гэтых людзей, трэба зрабіць іх сваімі, і тады ў цябе атрымуецца хоць нейкая там пляцоўка. Ну, паваліцца па-іншаму не можа быць. Я думаю, што на той час мы якраз былі дастаткова паспяховымі, таму што быў Саюз правых сіл, у нас было з імі разуменне, была падтрымка. Мы правялі прэсавую канферэнцыю ў Дзяржаўнай думе, у якой прымала ўдзел мама Зміцера Завадскага, жонка Віктара Ганчара, жонка не памятаю, Захаранка была ці не, але мы прыехалі туды, і усе, акрамя Зюганова, нават і жырыноўцы там і ўсе астатнія падпісалі такую моцную заяву неабходнасці расследавання скрадання і забойства беларускіх палітыкаў і журналістаў. Это дзякуючы таму, што быў Немцоў, што ён это змог арганізаваць. І тады гэта добра гучала для многіх людзей, што гэта вот адтуль. Таму на той час вот эта праца была абсалютна правільная, і мне за гэта якраз не сорамна. Сёння у нас няма ніякіх там партнёраў. Сёння такая сітуацыя. Там ёсць асобы, з якімі звязаны чалавечыя адносіны. Але гэта ўсе людзі, практычна ўсе, ну амаль усе ў турме. Гэта Карамурза, якога я ведаю добра, з якім мы размаўлялі, якому я говорю: слухай, ну вот дыстанцыя ад наша да ваша не такая. Не, у нас яшчэ мы там праз 3-4 гады толькі даганяем тое, што робіце вы. Дагналі значна хутчэй. Той жа і Яшын, ну, Гозман, які, на шчасце, з'ехаў з Беларусі. Таму на сённяшні дзень мяне мала цікавіць нейкая супраца там у Расіі, гэта абсалютна так. Я думаю, што нам трэба ў першую чаргу думаць пра кааліцыі, якія звязаны з тым, хто нас прыблізіць да еўраатлантычнай перспектывы еўрапейскага выбару. Вот у нас вайна прынесла нам новыя магчымасці. Гэта быць у еўрапейскім звязе, гэта быць у НАТО, гэта тое, што робіць мрою, прыбліжае да рэальнасці. Расійскія палітыкі глядзелі на вас звысоку? Ну, што датычыць вот майго кола, не. Я не заўважаў такога. А імперскасць? У цэлым скажу, Расія абсалютна імперская краіна, і якраз праблема ж не ў тым, што там Пуцін імперец, а праблема ў тым, што там дзе-небудзь сядзіць там пад Барнаулам ці пад Бранскай, прабачце, без парткоў, без нічога, але ён гаворыць: вот Кузькіну маць, але мы вам пакажам. Вот тут, адтуль падпітваецца вот это ўсё. Я вот на парламенцкім кангрэсе якраз і гаварыў, што у Беларусі зараз это другая пасля украінцаў нацыя, якая мае маральнае, матываванае, абгрунтаванае права ненавідзець пуцінскую Расію. Таму што толькі дзякуючы Пуціну у нас 30 гадоў вот эта дыктатура. Што у нас застаюцца вельмі высокія рызыкі і пагрозы, што прыйдуць забіваць людзей, прыедуць гэтыя бураты, там, кадыраўцы і ўсё астатняе. Гэта таму у нас ёсць такое вот права, падкрэслюю, таму што ніякай іншай нацыі, ну, акрамя украінцаў, вот, гэтага няма. Хаця нянавісць, канешне, это ўжо на другое мераю, што у ненавісці
мы ўсе аднолькавыя, і бацькі, і змагары. Вот тут вельмі важна яшчэ у стане душэўнай раўнавагі і спакою сказаць, што мы, вельмі важна, каб мы былі поўнай супрацьлегласцю вось сённяшняй той уладзе і рабіць тое, на што яны не былі здольныя. Я это вяртаюся да маёй такой балючай тэмы, што вот Лукашенко можа адным росчыркам пера приостановить расчалавечванне Беларусі. Вот это, мне падаецца, самая вялікая праблема. Ён не зменіць сітуацыю, але вось хаця б прыпыніць ці замарозіць расчалавечванне ён можа. Адным росчыркам возьми і вызвалі ўсіх жанчын. Ну ты ж колькі разоў казаў, што ты з жанчынамі не ваюеш. І ты ведаеш, што яны не тэрарысткі, яны не экстрэмісткі. Адным росчыркам пера ты можаш вызваліць усіх, хто хворы там. Каб просто на цябе не лажылася цень вот этих памёрлых і забітых людзей. Но не бяры ты закладнікаў дзяцей, калі ты ўвесь час гаворыш, што дзеці это для мяне святое. Ну вот я думаю, з аднаго боку нам вельмі цяжка, складана, а з другога боку нам вельмі проста, калі мы станем вот супрацьлегласцю і альтэрнатывай таго, што ёсць сёння ў Беларусі. І гэта наш таксама шанец, каб людзі гэта заўважылі, каб людзі убачылі, што мы не вот такія, як это ўлада, якая ператварылася просто ў нейкую істоту. Ну, вот, пра чалавека тут гаварыць цяжка. Як вы думаеце, Беларусь можа існаваць, развівацца без Расіі і расійскіх грошай, найперш? Ну, канешне. Ну, канешне. Дзе грошы браць? Гэта для нас, ну, усе ацэньваюць. Вот, і падчас многіх сустрэч усе да сённяшняга дня высока ацэньваюць такі скрыты патэнцыял Беларусі. Гэта людзі, гэта размяшчэнне на перакрыжаванні самых такіх шляхоў. Гэта ўсё ж такі дастаткова высокі ўзровень яшчэ адукацыі, гэта працавітасць людзей. Таму у нас ёсць тое, што можна манетызаваць вельмі хутка і тое, што дасць вынік. Калі мы просто пусці тэхналогіі замежныя, пусці інвестараў замежных, яны прыйдуць сюды з прамымі інвестыцыямі, і краіна пачне мяняцца. Мы бачым гэта на прыкладзе і Польшы, і Літвы. Вось з прэм'ер-міністрам былым Кубілісам недавно размаўлялі, і ён просто гаворыць, ну, можам што заўгодна гаварыць, але вот там у нас быў там 36% нашего ВВП от европейского, а сегодня там он уже за 90%, а уже у нас планы у 30-м году наши, говорит самые продвинутые аналитики, что мы можем догнать по некоторых показчиках Швецию. У Литвы нема нічога. І нават вытворчасці нема такой, як у Беларусі. Таму я тут абсалютны аптыміст. Трэба толькі рыхтавацца сёння, трэба рыхтаваць праграмы, трэба пісаць законы, бо у нас некаторыя разважаюць так. Гэта не самае галоўнае. Тады пытаюся, што самае галоўнае? Вот пытанне, што для нас фронт? Калі для нас фронт гэта толькі лінія, якая там каля Бахмута ідзе, так? То што мы ўсе тут робім? Мы, значит, павінны ўзяць аўтаматы і заўтра ўсе быць там. Але калі мы не там, то, значит, давайте тады разбірацца. Ці з'яўляецца фронт і тое, што мы называем інфармацыйны фронт. Это то, что робят блогеры, журналисты, что многие люди в социальных сетках. Так, это частка войны, это частка фронта. Калі мы говорим, что вот стварэнне пазітыўнай альтэрнатывы, пісаць законы і так далей, гэта таксама частка працы, якая патрэбна будзе для новай Беларусі, то гэта таксама частка этого фронту. Ёсць самыя важныя участкі, гэта тое, дзе адбываецца вайна, дзе страляюць, але і іншыя, яны вельмі важныя. І калі ёсць такое разуменне, то это азначае, што мы мусім рабіць сёння тое, што мы можам зрабіць. Таму я за тое, каб у нас і быў падрыхтаваны і праект Канстытуцыі новай Беларусі, і законы, каб мы, калі сыдзе Лукашенко, а это будзе эйфарыя. І эта эйфарыя, я не ведаю, колькі будзе цягнуцца, можа 6 месяцаў. Але праз 6 месяцаў, калі людзі вып'юць усё шампанскае з лядоўні, і яны скажуць, там Ціхановская, там Пазняк, хто там яшчэ там будзе, не ведаю, выйдуць там Статкевіч, Северін, ну, да гэтых менш будзе пытанняў. А што вы рабілі гэты час? Чаму вы не напісалі? Чаму вы зараз кажаце, што нас яшчэ трэба 3 гады, каб нешта напісаць і ўзгадніць адзін з адным? Давайте рабіць гэта сёння. І гэта таксама частка аптымізму, што мы можам без Расіі, мы можам без любых імперый, але трэба разуменне, што час гэта найважнейшы рэсурс.
Чым адрозніваецца Лукашенко ад Пуціна? Мне падаецца, што яны такія зараз сіямскія близнюкі. З аднаго боку, Лукашенко як бы раствараецца ў Пуціне. Яго ўсё менш і менш застаецца вот таго Лукашенка, які мы ведалі колькі там часу назад. Ён зараз мне калі-нікалі нагадвае муху, якая вот гэтым павуцінні, Путін робіць это павуцінне, і ён там нешта там лапкамі перабірае, але з кожным месяцам гэта ўсё больш такія павольныя рухі. Таму Лукашенко раствараецца ў Пуціне, але разам з тым і Путін многае пераняў за апошні час ад Лукашэнкі, калі мы глядзім, што зроблена ўнутры там краіны. І многае, вот, што прайшло праз Беларусь, то зараз і Расія там па інагентам і іншых з'яўляецца ўжо такім наватарам. Таму гэта два сіямскіх блізняцы, якія ў адной сцэпцыі ім падаецца, што на Джамалунгму лезуць, а мне дык там бачыцца нейкая выява Гаагскага трыбуналу. Ведаеце, што мяне здзіўляе і шакуе, это калі адкрыць сайт мемарыяла, напрыклад, расійскага, і шукаць там інфармацыю пра палітвязняў Расіі, то там лічба будзе менш за 500 сёння, і большасць з іх будзе пераследавацца па рэлігійных матывах. А калі паглядзець на беларускую сітуацыю, там больш за 1700 толькі тых, пра каго мы ведаем, палітычных вязняў, менавіта палітычных. І я проста калі параўноўваю гэту колькасць, то мне здаецца, што рэжым расійскі далёка-далёка яшчэ ззаду ад беларускага. Па жорсткасці. І так, і не. Проста Беларусь больш кампактная. Проста Лукашенко за гэтыя 30 гадоў ствараў сістэму татальнага кантроля. І заходзячы з таго, што тэрыторыя адносна невялікая, зрабіць гэта значна прасцей. У Расіі можна з'ехаць там у тундру ці там за Урал, і цябе могуць не знайсці яшчэ там 30 ці 40 гадоў, пакуль ты сам не выйдзеш да гэтых людзей. Таму, конечно, тут па памеры, раз, і па-другое, што Лукашенко гэтым займаецца сістэмна і даўно. Але самі сітуацыі, там ужо ўсё ёсць. Страшэнна вялікія тэрміны. Іх не так много пакуль, але той жа Кара-Мурза 25 гадоў. А гэта азначае, што калі адзін крок зроблены, то ён пачне распаўсюджвацца па ўсіх рэгіёнах. Расія будзе хутка нас даганяць, калі мы гаворым пра лічбавыя нейкія паказчыкі, таму што яна значна большая краіна. Таму я думаю, што ўсё ж такі застаюся пры сваёй думцы, што гэта сіямскія блізнюкі, што яны абодва хворыя на уладу, а гэта захворванне, з якой немагчыма змагацца, няма ніякіх лекаў, каб вылечыць. Гэта іх мэта галоўная. А колькі яны на гэту мэту пакладуць людзей, у нас заўсёды ахвяраў заўсёды была больш, чым дзе нават падчас другой сусветнай вайны у нас ці то трэці, ці то чацвёртай, але ў любым выпадку гэта самыя вялікія ахвяры, якія былі. Таму што гэта, відаць, некая такая адметнасць беларусы. Быць па колькасных паказчыках самымі такімі жудаснымі, самымі страшнымі. Беларуская апазіцыя ўжо 30 гадоў адкрыта гаворыць пра пагрозу паглынання Беларусі Расіяй. Але ці трэба гэта Пуціну насамрэч? А хто ж будзе адказвацца ад... Вот вам прыходзіць там такая прапанова і говоріць, вот вы адкажаце там, па наследству вам застаўся прыгожы будынак, там 5 гектараў зямлі, ўсё там, газон пастрыжаны, там усе, хто там працуюць, вышкаленыя. Хай будзе, як бы так. Але ці не больш выгадна Пуціну захоўваць такую краіну-суседку, которая пазітыўна ставіцца да іх? Гэта залежыць ад розных сцэнарыяў, яны могуць быць розныя. Напрыклад, калі Пуцін церпіць ваенную паразу ў краіне, то яму трэба нейкая кампенсацыя. І гэтай кампенсацыяй можа быць Беларусь. Мы не сталі меншыя пасля вайны з Украінай. Мы прыраслі тэрыторыі Беларусі. Мы там на 600-700 кіламетраў сталі бліжэй там да Варшавы. Але мэтай спецаперацыі было ж не Беларусь?
Но я кажу, што ўсё будзе залежаць ад таго, вот у Пуціна ж выбарчая кампанія хутка. І няма планаў зыходзіць з палітыкі. І яму трэба будзе нешта праявіць электарату як нейкі бонус. І гэтым бонусам можа быць Беларусь. Это адзін варыянт. Другі варыянт, можна Беларусь так у павуцінне гэта закутаць, так, што фармальна яна будзе захоўваць голас у ААН, і ты там просто будзеш мець не 4, а 5 краін, якія падтрымоўваюць Расію. Я пра гэта і казала. Хай будзе. Але трэба зразумець, вот мы зараз будзем ладзіць дыскусію, Беларусь акупаваная краіна ці не. Вот, колькі гэтай незалежнасці, суверэнітэта ў нас ужо засталося. Бо можна фармальна быць у ААН, але разам з тым не мець абсалютна ніякай самастойнасці. Мяне вельмі турбуе вот гэты працэс кадырызацыі Беларусі. Лукашенко з аднаго боку раствараецца ў Пуціне, а з другім ён вельмі нагадвае ў апошні час Рамзана Кадырова па яго статусу. У яго ж таксама не такі статус, як у губернатара там Смоленскай вобласці. Яму дазваляецца тое, што іншым не дазваляецца. Ён мае фактычна там сваю армію, там, так, свае законы, па якіх ён дзейнічае, якія не супадаюць з Канстытуцыяй Расійскай Федэрацыі. У яго ёсць нейкі набор такіх спецыфічных прывілеяў, якія не маюць іншыя. І у Лукашенка такія яны ёсць. Таму вот мы зараз да Чачні ўсё больш і больш прыбліжаемся па таму статусу, які ў нас ёсць дэ-факта. І гэта азначае, што наша незалежнасць яна скукожылася, што наша незалежнасць можа застацца такой фармальнай, але яе не будзе па сутнасці. І гэты працэс ужо распачаты. Мы ўжо згубілі шмат што з сваёй незалежнасці, свайго суверэнітэта. Это трэба канстатаваць, не проста канстатаваць як факт, пра гэта трэба крычаць, пра гэта трэба думаць і разумець, што калі не будзе ваеннай паразы Пуціна, то нас чакаюць вельмі непросты час. Які вы бачыце сцэнарыі вызвалення Беларусі і пераходу да дэмакратыі? Параза Пуціна. Не проста падпісанне нейкага пагаднення там статус-кво, а менавіта параза, і толькі гэта дае нам шанец на і перспектыву. І плюс, што зараз трэба рабіць, трэба выкарыстоўваць той шанец чорна-белай сітуацыі і пераконваць еўрапейцаў, пераконваць амерыканцаў, што без дэмакратычнай Беларусі немагчыма бяспечнай Европы. Вот это трэба, каб было ў галаве кожная еўрапейская палітыка. Калі будзе ваенная параза Пуціна і калі будзе абсалютна такое сфармаванае жаданне бачыць Беларусь як частку еўрапейскага звяза, і это заходзячы ў першую чаргу з пытанняў бяспекі, то тады ў нас шанец ёсць. Але што вы лічыце паразай? Адыход Пуціна ад улады? Ці ён застанецца пры ўладзе, але аслабне? Я разглядаў гэта, па-першае, што Украіна вяртаецца ў свае межы, так? І ёсць пагроза, што Украіна можа і ісці і далей на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. І падпісваецца капітуляцыя Масквы, якая можа прывесці ў тым ліку і да таго, што Пуцін страчвае ўладу. Вот гэта. Калі будзе падпісана нейкае пагадненне проста, якое зафіксуе нейкую частку тэрыторыі, якія застаюцца за Расіяй ці з нейкім незразумелым статусам, то гэта азначае, што палітычна, тут важна, каб не толькі ваенная была параза, вызваленая тэрыторыя, але калі было і палітычнае паражэнне, калі Пуцін не аднаўляе сваю, так скажам, міжнародную суб'ектнасць, не вяртае тую вагу, тыя магчымасці супрацы з міжнароднай супольнасці, калі ён палітычна застаецца банкротам. Вот і ваенная, і палітычная. Гэта я маю на ўвазе, што і тады ты купал, які над беларускім рэжымам, ён проста знікае. І тады натуральна, што у Беларусі могуць зноў пачацца пратэсты, і гэта можа прывесці да таго, што Лукашенко можа паспрабаваць рэальна перадаць камусьці ўладу, гэта можа прывесці да таго, што і вызваляць палітычных вязняў, і хто яго ведае, далей могуць пачацца працэсы аднаўлення таго, што мы страцілі за апошнія 3 гады. Як вы бачыце наступныя выбары ў Беларусі?
Ну, я б хацеў іх бачыць як свабодныя, сумленныя. А рэальна? Ну, а реально, реально, калі не будзе вот рэжыма, калі не будзе Лукашенко, то яны будуць свабодныя, сумленныя. Я не дапускаю, што будуць выбарамі, калі будзе гэты рэжым. Яны ўжо проста не здольны. У нас 6 выбарчых кампаній прэзідэнцкіх, 6 парламенцкіх, якія былі не прызнаны міжнароднай супольнасцю. Это рэкорд кнігі Гіннеса. Гэта ясна, але ў 25-м годзе вы думаеце, Лукашенко будзе спрабаваць арганізаваць выбары? Ён будзе спрабаваць застацца каля ўлады. Гэта не мае нічога агульнага з выбарамі. То бок іх можа нават не быць. Можа нават і не быць. Ну, а Заронак жа гаворыць, ну, давайте адменім. Я яго падтрымоўваю тут поўнасцю і цалкам. Таму што тое, што ёсць, гэта імітацыя, гэта фейк і проста сэканоміць грошы. Лукашенко і выбары не сумяшчальныя, на вялікі жаль. Як вы думаеце, каму Лукашенко быў бы гатовы аддаць уладу? Нікому. Гэта першае. Я думаю, што яго вот сцэнар абсалютна такі ў галаве ёсць дажыць як мага больш, пражыць як мага больш, там, да 80-90 і захоўваць за сабой поўны кантроль. Ну, а потым ужо, калі нешта здарыцца, то на лафеце з музея Вялікай Айчыннай вайны да саркафага і каб першы вянок на магілу паставіў другі прэзідэнт Мікалай Лукашенко. Гэта яго ідэальны варыянт, каб ён да апошняга дня, вот, пакуль ён ходзіць, пакуль ён гаворыць, каб ён сохраняў палітычную ўладу. Ну, а гэта яго як бы мроя. Можа быць, як я ўжо і сказаў, што такі варыянт, калі будуць праблемы са здароўем, то, на мой погляд, з кім ён мог бы падзяліцца гэтай уладай, ну, на сённяшні дзень найбольш верагодны кандыдат-прэтэндэнт гэта Віктор. Калі уявіць так, што раптоўна памірае Лукашенко, там не сёння-заўтра, хто атрымае ўладу, як вы думаеце? Ну, ёсць фармальныя працэдуры. Это Качанова, бліжэй за ўсё, гэта калектыўны савет бяспекі. Але мы гэта гаворым, зыходзячы з фармальных прававых варункаў. А што будзе насамрэч, тут могуць быць самыя розныя сцэнары. Але як вы думаеце, у рэжыму ўвогуле ёсць сцэнар на гэты выпадак? Думаю, што не. Лукашенко проста не дазволіць публічна, ну, ці ў нейкія закрытай прасторы фармуляваць задачы ці абмалёўваць сцэнары, калі яго няма. Для яго гэта будзе выглядаць як параза, што яго ўжо можа не быць. І гэта псіхалагічна вельмі дрэннае пасланне яго атачэнню. Ён мусіць, нават калі будзе вельмі дрэнна, ён мусіць усё ж такі дэманстраваць, што ён моцны, што ён захоўвае кантроль і ўсё пад кантролем. Калі гэтага не будзе, гэта будзе вельмі адчувальна. Ну вот зараз, калі да Віктора Лукашенка там пацягнуцца аўтамабілі да катэджа, дзе ён там жыве, калі яму будуць часцей званіць там сілавікі і будуць жаданні там зрабіць лепшыя падарункі на дзень народзіны, то это азначае, што працэс пайшоў. І сілавікі гэта будуць інтуітыўна і чыноўнікі адчуваць, што з Віктарам трэба сёння адбудоўваць адносіны. Таму я думаю, гэта не схаваеш у публічнай прасторы. Такі перыяд ужо быў, калі у свой час некаторыя пагарэлі на тым, што яны вельмі ўжо пачалі падымаць тасты там за Віктара Лукашенка. Это прывяло да таго, што яны там страцілі свае пасады. Якая роля Наталі Качановай? Ну, Качанова, яна вельмі выгадная для Лукашенко, тому што яна абсалютна адданая, б, яна для яго не стварае праблем, яна дакладна там не будзе падсыпаць яму нешта ў каву ці рыхтаваць нейкі загавар там з кімсьці. У гэтым плане яна бездакорная, яна такая вот як такое прабачэнне, не ведаю, там як жанчыны рэагуюць, вот просто кажуць у народзе, такі конь, які што запражэш, нагрузіш, і ён будзе цягнуць і цягнуць. Таму для яго яна абсалютна камфортная. Яна не стварае праблемы, яна спрабуе вырашыць тыя праблемы, якія з'яўляюцца каля Лукашенка. І ён ёй у пэўным сэнсе давярае. Хочу таксама, вы ўжо згадалі пра сітуацыю, калі Лукашенка перадае ўладу сыну Мікалаю. Уявіць іншую сітуацыю. Дапусцім, ужо змяніўся рэжым, прыйшоў дэмакратычны, але пасля людзі расчараваліся ў новых лідарах. Могуць яны па старой памяці абраць пасля Мікалая Лукашэнку?
Ну, вот і зноў вяртаемся да праекту Канстытуцыі Новай Беларусі. Калі мы говорим інстытут прэзідэнта, у нас адразу ў галаве ўзнікае што? Лукашенко. І ўсё, што з ім звязана. А нам трэба выходзіць на абсалютна іншую правовую сістэму, дзе галоўны ў этой сістэме ўлады гэта парламент, гэта ўрад, і потым толькі ідзе прэзідэнт. Ну і калі б абралі праз нейкі час там нейкага з персанажаў там, ну, хто не будзе ў турме сядзець і не здзейсніў злачынстваў, ну і што там? Ну, хай ён узнагароджвае кагосьці там, хай едзе там у Страсбург і нейкія робіць выступы. Гэта не страшна для сістэмы, яна ўраўнаважана. Вот тут баланс павінен. Вот гэта самае галоўнае. Нам важна не захаваць вот гэтую сістэму, якая ёсць. І сістэма, якую стварала Канстытуцыя 94 года, яна таксама небяспечная, таму што там прэзідэнцкая форма кіравання. Там прэзідэнт і кіраўнік дзяржавы, і кіраўнік выканаўчай улады. І гэта заўсёды будзе спакуса, каб гэта выкарыстаць. Вот гэта многія не разумеюць, калі говорят, давайте мы там вернем Конституцию 94 года. Ну, это та шинель, з якой вышел Александр Лукашенко. Чаму вы лічыце, што мы не можем зноў наступіць на тыя ж самыя граблі? Таму што хто б туды не прыйшоў, я так думаю, што, ну, напрыклад, там Ціхановскі, там, ці Бабарэка, ці Статкевіч, з'явяцца дарадцы, якія скажуць, нам трэба яшчэ больш паўнамоцтваў, таму што нам трэба супрацьстаяць Расіі, якая мае там каварныя планы. І гэта будзе абсалютна рацыянальным падыходам. Альбо скажа, нам трэба больш паўнамоцтва для таго, каб мы правялі рэформы. Бо яны там забуксавалі ў гэтым парламенце, яны там не могуць ніяк дамовіцца, а мы б маглі, каб у нас было больш паўнамоцтва, каб мы маглі это указам зрабіць, то мы б вельмі хутка зрабілі рэформы. Таксама гучыць прывабліва. Але гэта азначае, што ваша крэсла становіцца ўсё больш шырокім. У вас ўсё больш і больш паўнамоцтваў. Вы ўсё менш і менш слухаеце іншых. Вам хочется рабіць усё па шчаўчку пальцаў, тому што гэта хутка. І потым пачынаеш бачыць, што это быў быццам чалавек, а потым бранзавее, і ўжо такі манумент на этой пасадзе. Чаму вы далучыліся да офіса Ціхановскай? Ну, па-першае, я тое, што рабіў да 2020 года, мне прапанавалі працягнуць далей. Ну, нармальна. Мы камісію грамадскую кансультацыйную стварылі ў 2019 годзе. І калі я зараз магу атрымаць яшчэ падтрымку ад легітымнасці Святланы Ціхановскай, то я гэта прымаю, мне гэта важна. Я першую групу за дэмакратычную Беларусь, дэпутацкую міжфракцыйную, стварыў гадоў 15 назад у Сейме Літвы. І таму, калі Ціхановская можа сваёй легітымнасцю спрыяць, што гэтыя групы будуць з'яўляцца ў большай колькасці краінаў, то гэта супер, гэта крута. Ну і другое, чаму я далучыўся? Я зыходжу з таго, што у кожнага палітыка, я пра гэта казаў, ёсць свой час зоркавы. Быў час і ў мяне там з 96 года па 2000 я быў голасам Беларусі, таму што я быў у Верхоўным Савеце, і Верхоўны Савет заставаўся легітымным для міжнароднай супольнасці, это ключавое слово легітымным. І я прыязджаў тут уже Страсбург, у еўрапейскія сталіцы, я выступаў, дзе там былі па 500 палітыкаў, дэпутатаў, я чуў там авацыі, я сустракаўся з прэзідэнтам Бушам, з Меркель, у іх працоўных кабінетах і так далей. Гэта была мая магчымасць гэта рабіць гэтую працу. Сёння яна ёсць у Ціхановскай, дзякуючы яе легітымнасці. Ну, так я Шарэцкаму гаварыў, Семён Георгіевич, глядзі, як мы з вами ездзілі ў Страсбург, вы казалі, гэта вельмі добрая справа. А калі едзе Ціхановская, што яна там робіць у гэтых сталіцах? Ну, як мы можам да люстэрка паглядзі? А ў мяне ёсць з чым параўнаць, вы ж сказалі, што 18 гадоў. І мне ёсць чым параўнаць. Я скажу, што офіс, я магу хоць там і звонку, але наглядаць. Гэта найбольш прафесійная каманда, якая калісьці за ўвесь гэты час была ў кагосьці. Найбольш прафесійная. У іх не хватае палітычнага досведа, гэта правільна. Але там ёсць такі здаровая канкурэнцыя, драйв, там ёсць ідэі, там ёсць жаданне, там маладая каманда. І гэта трэба толькі вітаць. У мяне няма тут наадварот, я, магчыма, не буду там дарацца Святлане Ціхановскай, але я буду падтрымоўваць гэтую каманду легітымную, таму што я ведаю, што тое, што яна сёння робіць, гэта
вельмі важна. Тое, што яна можа яшчэ зрабіць, это велічэзны патэнцыял нас усіх. Крытыкаваць задавальненне, я сам крытыкую, калі лічу, за што ёсць, і там ніхто не затыкае там ні рот, але я не магу зразумець некаторых вот калег, там Балконца літаральна недавно паслухаў, ну, і яго там прэтэнзіі, што яму там не даюць офіс у Брюсселі нешта там правесці. Я таксама супраць гэтага. Але калі я пачуў, як ён 20 хвілін просто палівае гразю палітычныя партыі, што яны, это дзякуючы ім, гэты рэжым існаваў, і ўсе нашы праблемы менавіта з-за апазіцыйных палітычных партый, то я кажу: о Божа, ты просто паглядзі, дзе кіраўнік палітычнай партыі Бабарыка? Ён у турме. Дзе кіраўнік аб'яднанай грамадзянскай партыі Казлоў? Ён у турме. Дзе Статкевіч? Ён у турме. Дзе Севярынец? Ён у турме. Дзе Дмітріеў? Ён у турме. 6 лідараў палітычных партый сядзяць у турме. І гаварыць просто вот зараз нейкія брудныя рэчы ў адносінах да гэтых людзей, ну это просто амаральна. Ну ты просто не можаш гэтага рабіць. І калі мне гавораць, што гэта вот нейкая альтэрнатыва там Святлане Ціханаўскай, нейкія там цэнтры, ну прабачце. Я просто, розум са мной прысутнічае, я магу аналізаваць, я магу сказаць, што было там 5, 10, 20 гадоў таму. Я думаю, што усе, хто за перамены, мы мусім выкарыстоўваць легітымнасць Святланы Ціханаўскай. Гэта тое, што ў нас ёсць, і тое, чаго ў нас ніколі не было. 2 стратэгічныя памылкі Лукашенка. Першае – рэгістрацыя Ціханаўскай, другое – выштурхоўванне яе за межы краіны. Вы аднойчы сказалі, што калі б гэта была не Ціханаўская, а Ціханаўскі, то вы б не далучыліся да працы офіса. Ну, вот калі я далучыўся у той час, не далучыўся. Чаму? Ціханаўская – гэта народны праект. Вот мы яе бачылі вот з чыстага ліста. І такое, якое яна ёсць там, з плюсамі і мінусамі, гэта наша. Я дакладна ведаю, што вот тут ніякія ні КГБ, ні ФСБ, там, ні Лукашэнкі, ні Пуціны, там, ні нейкія беларускія нейкія тут тусоўкі, ніхто да гэтага не мае ніякіх адносінаў. Яна, это сцячэнне абставінаў у адным месцы, у адной кропцы, ну вот так здарылася. Я прысутнічаў, калі нараджаўся штаб Святланы Ціханаўскай. Ён быў на офісе аб'яднанай грамадзянскай партыі. Ім просто не было месца. Мы сказалі: ну, прыйдзіце да нас там. І там набілася куча людзей, і вот яны сядзяць і говорять там, ну, умоўна кажучы, там: Маша, можа, ты будзеш там кіраўніком штаба? А чаму я, говорить, там, да? І вот так яно атрымоўвалася. І вот на маіх вачах гэта ўсё было. І это было вот людзі, якія рэальна, у іх вочы гарэлі, у іх рукі хадзілі, яны хацелі нешта рабіць, і вот яны сабраліся. І абсалютна недасведчаныя. Там адзінае, што вот якраз хто там быў, і сказалі: вот, а што па інфармацыі там? Сядзіць красулі нашым. Вот давайте, Ганна вам дапаможа там. Потым, а як там арганізоўваць гэтыя паездкі? Кавалькова была. Вот, ну, ёсць досвед у людзей, нешта арганізоўвалі. Вот гэтыя людзі так далучыліся, але абсалютна вот так спантанна. А ўсе астатнія там, это вот людзі, якія учора займаліся абсалютна іншай справай. І вот так з'явіўся штаб. І так многае з'яўлялася. Так што у гэтым пытанні гэта наш народны праект. Як так сталася, што АГП стала той апорай Ціханаўскай, таму што вельмі шмат сябраў вашых партыі вакол Ціханаўскай зараз, там і Красуліна, і Дабравольскі, і вы. Дабравольскі меў магчымасць пагутарыць па тэлефоне з Святланай Ціханаўскай, і проста яго папрасілі яе успакоіць, як чалавек ужо з досведам. Так, і вот з гэтага кантакта такой, вот падтрымкі, проста чалавечай падтрымкі, завязаўся кантакт. І калі яе выштурхнулі, у нас была там, ну, реально размова там, і говорит, ей трэба паехаць падтрымаць, яна ж адна там. І паехаў Александр, і паехала Ганна просто падтрымаць і вярнуцца назад. Вот яны як паехалі падтрымаць і падтрымоўваюць да сённяшняга часу. Это было вот сітуатыўна. Это ўзнікла вот менавіта з чалавечых адносін кантакту. Не таму, што яны там АГП ці нешта, ну вот так атрымалася. Што вы зразумелі пра Ціханаўскую за гэтыя некалькі год працы поплеч? Ціханаўскіх Святлан у Беларусі тысячы.
Мне гэта гаворыць пра тое, які ў нас велічэзны патэнцыял. Это да таго, ці можам мы пражыць без расійскага газа, там, нафты і гэтак далей, і гэтак далей. Іх тысячы. І гэта, ну вот сказаў бы хто-небудзь Святлане там у 19-м годзе, што там нешта можа быць, ну, якая была б рэакцыя? Это некая фантастыка, это нешта за межамі. У яе аказаліся здольнасці вялікія да палітыкі. Здольнасці, таму што вот тое, што яна прайшла за 3 гады, гэта, ну, фантастычна. Это просто неверагодна. Вот гэта я магу засведчыць. Ад першых яе выступаў там і чуць не губляла там прытомнасць, што трэба выйсці там да камеры, да журналістаў. Зараз яна атрымаецца вельмі ўпэўнена, і яна, калі нехта думае, што там Франак нешта там вот стаіць, ці хто там дабравольскія, і толькі яны там маніпулююць, но гэта не так. Яна вельмі хутка зразумела, што ад яе слова залежыць, вот яе апошняе слово. І мне падабаюцца многія яе рысы. Я памятаю на пачатку, хацеў яе выкарыстаць, так скажем, для піара праекта Канстытуцыі Новай Беларусі, і ну давайте мы у эфір пагутарым, паразмаўляем. Ну, яна пагадзілася. Але калі патрэбна было ўжо записываць эту перадачу, там нейкія напісалі тэзы, яна сказала, я не буду, я не готова. Я не могу. Ну, не можешь, не можешь. Значит, мы бы разышліся так разочарованы. Бачу, она ўзяла те паперы, пошла, села і з гэтымі паперамі працуе, глядзіць іх. Праз нейкі час говорит, добра, мы запишем это. Ну, все нормально. Только я буду, говорить, ведущий, я буду вести эту программу. Окей. Ну, я добровольский, яна. И ну, пачалі. И мы тут с Александром подсели на свою тему и начинаем. Там, мажоритарная, пропорциональная. Стойте. И я ничего не разумею. Я думаю, что большасць людей такие, як я. Яны нічога не разумеюць вот, з ваших гэтых фармулёвак. І я так как бы выйшаў пасля, і я зразумеў, што яна абсалютна мае рацыю. Мы ўжо на сваім такім моўным дыялекце такім працуем. А чалавек, які там прыйшоў ад станка, там, яму трэба абсалютна па-іншаму даносіць. Гэта азначае, я хочу сказаць, што прыйшоў такі вот час і за гэты час, што яна моцна ўпітвае як губка, але разам з тым і яна дае. Это не толькі, это такі зваротны працэс. Так што для мяне гэта вельмі такі аптымістычны праект, што ў нас велічэзная колькасць такіх людзей з такім патэнцыялам, які ў іх ёсць, але сітуацыя такая, што яна не раскрывае гэты патэнцыял. Людзі пражываюць сваё жыццё, не ведаючы, што яны маглі б зрабіць нейкія абсалютна неверагодныя рэчы, яны сябе не рэалізавалі. И вот самая главная задача вот, новой улады вот, раскрыть этот потенциал, який есть у кожного человека. Коли мы это здолеем, то у нас будут и гроши, и ресурсы, и будет пригожая країна, и все у нас атрымаецца. Для мяне это такі вельмі пазітыўны прыклад, каб глядзець у будучыню з аптымізмам. У офісе, кабінеце, каля Ціханаўскай шмат людзей з палітычнымі амбіцыямі, многія з вялікімі палітычнымі амбіцыямі. Там і вы, і Латушка, і Кавалеўскі, і Вячорка, і многія іншыя. Як вы ўсе ўжываецеся побач? Я так не перасякаюся. Я працую па большасці сваіх накірунках абсалютна аўтаномна. І мне не трэба там пересекаться с Латушкой, там, ці с Кавалеўскім, ці с кімсі. Тут толькі па справах. Это раз. По-другое, ну, неудалы прыклад, потому что у мяне мои амбіцыі толькі адны зараз. Зрабіць, ну, быць часткай вот этого позитивного проекта перамена. Вот это реально. Я ўжо... Ніхто не будзе не паўторыць тое, што ёсць у мяне. Я депутат незалежнасці. Мне просто пашчасціла страшэнна вот, быць вот, сігнатарыямі, кажуць, у Літве, і гэта самыя паважаныя людзі. І я, дарэчы, вот, доўгі час практычна пазбягаў усякай крытыкі сваіх калег-депутатаў вот, з гэтага цэха. Менавіта таму, што
Неважно, мы там і спрачаліся, мы там што толькі не было. Але мы вот тыя, каму пашчасціла быць дэпутатам незалежнасці. Можна быць і прэзідэнтам, і прэм'ерам, а вот дэпутатам незалежнасці это бывае толькі адзін раз. Таму у палітычным плане я абсалютна такі задаволены. І я ўжо казаў, што быў прамежак часу, калі я там быў спікерам, ці галоўным, ці адным з галоўным, які выходзіў на велічэзнай аўдыторыі. І у мне была сітуацыя, там выступ, я ўжо не памятаю, парламенцкай асамблеі АБСЕ, там прыйшоў такі сэр з Брытаніі, стаў перада мной на калені, там пасля адной прамовы і так далей. Казалася, што гэта там, я сын ці ўнук Монтгомері, знакамітага, які там вайну заканчваў. Шмат такіх пазітыўных момантаў. Таму як бы тут усё нармальна. У мяне амбіцыі толькі адна зараз у мяне вырашыць свае асабістыя справы, каб сын выйшаў. Прабачаюся. Ну, а ва ўсім астатнім, я думаю, што Ціханаўская, яна якраз, і гэта таксама яе плюс вялікі, што у яе няма вот гэтых вялікіх амбіцый. Яна зноў жа выгадна глядзіцца. Вот яна рэальна сказала, што свабодныя сумленныя выбары і ўсё, кропка. І я бачу, што вот па некаторых там абрыўках нейкіх размоў, гэта яе пазіцыя, яна на гэтым і стаіць. І ну, мяне гэта падкупае ў гэтым плане, што вот, што яна не расплёскваецца, яна не імкнецца любым коштам спадабацца. Што я сам ведаю, вот, калі будзеш кіраўніком партыі, ты многа табу ў цябе, ты это не можаш, ты хочаш выглядаць лепш, чым ты ёсць, ты не хочаш казацца горшым, чым ты, магчыма, на самом справе ёсць, это ўсё ёсць. Вот у яе гэта няма. Мне падаецца, што яна якраз вот выгадна глядзіцца ў такім разрэзе. Як вы думаеце, чаму Саннікаў і Пазняк сёння стаяць у апазіцыі да Ціханаўскай? Я думаю, ўсё ж такі гэта некая такая палітычная рэўнасць. І кожны па-рознаму тут рэагуе. Яны не могуць, відаць, не толькі яны, там многія пераадолець тое, што ну вот звычайная простая маладая жанчына, і тут раптам яе возяць там з мігалкамі, яе там сустракаюць прэзідэнты, караулы і гэтак далей, гэтак далей. А я куды больш пасядзеў там у адным прыкладзе там у турмах. У другім я больш унёсак зрабіў як гістарычная нейкая там постаць і чаму не я? Потому што я на яе месцы глядзеўся б значна лепш, відаць. Ну, нешта, я это расцэню толькі так, некая палітычная рэўнасць. З гэтым трэба змагацца, у каго як атрымоўваецца. Як вы думаеце, полк Каліноўскага можа стаць палітычнай сілай пры пэўных абставінах? Я б не хацеў, каб у нас быў наш беларускі сцэнар, дзе палітычная сіла – гэта нейкія вайскоўцы. І вот удзельнічаў у адной перадачы разам з кіраўніком добраахвотнага корпуса ці як ён расійскага. Ну, у іх такі падыход. Пуцін – гэта, канешне, дрэнны сцэнарый, а добры сцэнарый – гэта я. Мы прыйдзем і вайсковым кулаком навядзём правільны парадак у Расіі. Што такое правільны парадак, это яшчэ трэба зразумець. Я думаю, што і на гэта вот асабіста, дзе там ёсць мае маленькія, невялікія здольнасці, і гавару, што падзел зон адказнасці ніколі Ціханаўская не будзе выконваць функцыю палка Каліноўскага, не будзе там зброі на перадавой. І полк Каліноўскага са зброяй не прыедзе там у Страсбург ці у Берлін там на паседжанне там парламенцкай нейкай асамблеі ці на сустрэчу з кіраўніцтвам. Это немагчыма. Это азначае, што ў кожнага ёсць свая зона адказнасці. І гэта дапаўняе адзін аднаму. Хаця ёсць людзі, якія спрабуюць укласці ў галаву людзей з палка Каліноўскага, што гэта магчыма. Але гэта ілюзія. І я б не турбаваўся там за будучыню людзей, якія сёння ваююць у краіне, за іх палітычную будучыню. Не трэба гэта рабіць. Калі прыйдуць перамены, і калі рэальна гэта героі, рэальныя героі, то кожны з іх можа знайсці сваё месца ў палітыцы. Не трэба ісці туды палком.
Трэба просто стварыць нармальныя партыі, і калі ты адчуваеш, што ты прытрымліваешся там поглядаў кансерватыўных, ну ідзі да правацэнтрыстаў там, так? Калі ты з левых, ідзі ў левыя партыі, цябе з вялікім задавальненнем прымуць, і ў цябе будзе дакладна месца там у першай 5 ці 10. Вот калі яны ўсе пойдуць, дык месца не хопіць. А калі яны пойдуць па розных ідэалагічных скіраванасці палітычных структурах, то гэта якраз і прывядзе да таго, што туды прыйдуць, і героі будуць сядзець у парламенце. Магчыма, яны будуць ідэалагічна там адзін з адным дыскутаваць, але гэта не будуць, што там усе толькі вось з палка Каліновскага. Там будуць, я спадзяюся, і журналісты, там будуць і мастакі, там будуць людзі розных прафесій, гэта будзе якраз нармальна. Гэта не будзе нечым такім ваенізіраваным. Нам не патрэбна ваенная хунта, каб перамагчы там сённяшнюю там хунту. І трэба проста такія вот пасланні, трэба размаўляць з гэтымі людзьмі. Я ведаю, што там дакладна па палітычных поглядах у палка Каліновскага абсалютна розныя. Раскажыце пра вашы стасункі з сынам Артёмам. Як яны складваліся ў дзяцінстве, у падлеткавым узросце, дарослым? У мяне вельмі добрая сям'я. Это для палітыка ці актыўнага, ці не такога актыўнага, як я зараз, гэта вельмі важна. Таму што я ведаю прыклады, калі якраз адсутнасць вот этой еднасці, гэта паразуменне, калі гэта можа быць фронт і тыл, але адно цэлае, рушыліся сем'і. У нас якраз тут усё нармальна. Ну, але у нас ніколі не было ідэі і нават думак, каб ствараць нейкую палітычную дынастыю. Сын не цікавіўся бы палітыкай, але ён цікавіўся мной як бацька, і, канешне, ён там перажываў, ён хваляваўся. І я думаю, што перажыў розныя хвіліны і радасці, і такой тугі. От усё было. Вось. Але ў палітыку не збіраўся ісці, і таму тое, што сёння ў нас здарылася, я разглядаю гэта як знікненне вот гэтых буйкоў, якія не існуюць для гэтага рэжыма. На вялікі жаль. Мне складана пра гэта. Вот эта тэма такая цяжкая, таму што я вот адчуваю сваю персанальную ўсё роўна адказнасць. Хоць мы і размаўлялі на гэту тэму не раз і не два, але ён таксама ўпёрты нечым і ў мяне, і ў дзеда, што сказаў, што я не паеду з Беларусі. Ну, а я ведаў, што калі ён скажа вот такім тонам, з такімі ноткамі, то так яно і будзе. Але зараз мне гэта не лягчэй, таму што это ўсё роўна, так скажам, мая адказнасць. І ён сядзіць абсалютна ні за што, ён закладнік. А ён калісьці ў жыцці казаў вам, што тата сыходзь з палітыкі, навошта яна нам? Не, мне ў нашай сям'і, ну, па-перше, яны разумелі, што гэта як бы не дасць ніякага выніку. Мне толькі маці увесь час пра гэта казала. Сынок, сышоў бы ты ўжо. Хай ім, говорить, пранцы ў бок. Вось, а бацька і... Не, яны бачылі, што я рэальна гэтым жыву, як бы, это маё жыццё. І не. Такіх прапаноў не было. З жонкай вы больш за 35 гадоў разам. Таксама жыццё на парахавой бочцы. Ну так, канешне, я разумею, што ёй зараз яна ў Беларусі, і яна сказала, што да гэта яшчэ сказала, пакуль Артём там, я застаюся. Я ведаю, што ніякі там танк з места не зрушыць. Яна вельмі добрая маці, і яна будзе там заставацца. Ну так, мне тут пашчасціла, ну мы кажам, што нам усім адзін з адным пашчасціла, таму я думаю, што ў нас в гэтым плане якраз усё нармальна ў сям'і. Я вельмі цешуся, што яны ўсё ёсць. Конечно, вот там мне даслалі відэо зараз. Я абсалютна, конечно, не чакаў, бо
Зараз мы ўсе цешымся з нашай Палінкі, якой там 4 годзікі. Унучкі вашай. Так, і яна вельмі зараз перажывае, што няма бацькі, але я не думаю, што настолькі, бо прыслала там другая бабуля, яна з ёй гуляла там, выйшлі на паляну, там такія тыя адуванчыкі, такія дымухаўцы, да. І яна там зрывае, і яна говорить: Палінка, ты хочаш загадаць жаданне? Яна говорит: так. І яна так дзьмухае, і ўсё разлетаецца, і яна нешта пра сябе гаворыць. Там раз, другі, і потым бабуля кажа: так, а ты скажы, што ты загадала? Не пра сябе, а мне можаш сказаць там? І яна кажа: я хочу, каб у майго папы у турме была подушка і была бялізна. І я просто ашалеў ад гэтага. Мы як бы не гаварылі, яна чуе, канешне, нашы там размовы, калі яны прыязджалі да мяне, я думаю, там яны размаўляюць. Але вот эта сітуацыя, калі 4гадовае дзіця, у яе самае жаданне, якое ёсць, каб у таты была бялізна ў турме. І пасля гэтага, канешне, не здзіўляюся, чаму Беларусь не сярод тых, хто называюць сваю краіну шчаслівай. Спадзяемся, што тата будзе з ёй. Не, ён даслаў нам, даслаў і Свеце, і Вікі, сваёй жонцы. І ён напісаў там, як бы, ключавыя яго фразы, ён некалькі разоў паўтарыў: я выйду адсюль з годна паднятай галавой. Это тыя словы, якія сказаў мне мой бацька, калі я выйшаў з амерыканкі. Ён сказаў: сын, я і не думаў, што будзе па-іншаму. Я ведаў, што ты выйдзеш годна і з паднятай галавой. Адзінае жаданне, каб это адбылося як мага хутчэй, таму што я рэальна кажу: вы хочаце ваяваць, давайте ваяваць. Давайте ваяваць. Я таксама не хочу змякчаць эту сітуацыю, таму што гэта вайна. Але нельга. І я думаю, вот я сам на сябе, у ненавісці мы ўсе аднолькавыя. Але калі на душы раўнавага, то я сабе кажу, я думаю, што мы мусім зрабіць усё, каб не пераследаваць, не ствараць нейкія штучныя сітуацыі для людзей, у якіх там прозвішча Лукашенка, там Качанова, Церцель, толькі таму, што яны іх дзеці. Не, калі за імі будзе нейкі шлейф злачынстваў, нейкі пералік чорнага, што яны зрабілі для людзей, за гэта абавязаны несці адказнасць. Але проста таму, што такое прозвішча, не. І гэта мы, як бы не было склад... Я разумею, што па сабе кажу, што я за сабой ніколі не заўважаў, што ў мяне ёсць это пачуццё ненавісці. Я зараз жыву за этой ненавісцю. І гэта не проста, гэта цяжка, але разам з тым я сам сябе прагаворваю, што яна не мусіць захлынуць нас, бо гэта будзе вельмі страшным такім этапам для Беларусі, такое піке, з якога можна і не выйсці. Шрэйбман ці Чалы? Шрэйбман. Чаму? Яго аналітыка мне бліжэй, яна больш зразумелая. Канапацкая ці Караткевіч? А можна не выбіраць? Окей. Галоўчынка ці Качанова? Аналагічная сітуацыя. Тут можна выбраць. Не, гэта не выбар, гэта адно і тое ж для мяне. Прэзідэнцкая ці парламенцкая рэспубліка? Парламенцкая. Канстытуцыя 94-га ці 22-го года? Канстытуцыя Новай Беларусі, 3-я. Бітва пад Грунвальдам ці бітва пад Воршай? Ворша. Таму што Расія. Стопцы ці Ашмяны?
Не, ну, Стаўпечына — это больш глыбей. Беларускія калдуны ці літоўскія цэпеліны? Калдуны. Дзякуй вам за размову. Вам таксама. Сябры, дзякуй, што даглядзелі гэтае відэа да канца. Гэта вельмі высокая ацэнка нашай работы. Калі ў вас з'явіліся ідэі і думкі пасля прагляду, то пакідайце іх у каментарах пад гэтым відэа. А таксама падпісвайцеся на наш канал, каб не прапусціць новыя выпускі ТОК. А таксама на канал наша Ніва Ньюз, дзе мы публікуем па буднях свежыя выпускі гарачых навін. Дзякуй, што вы з намі.